Раз, два, три. Раз, два, три. Тиридип. Хотел спытать. Тебя не чувать. Раз проверим на YouTube, ідзе стрим. Да, стрим ідзе, 2 чоловіки. Окей. 5 і 2. Слухаюць. Сябры, прывітання. Дайце знаць, калі ласка, ці мяне чуваць і ці ўсё добра. Потому что я, признаюсь вам, давненько не рабіў этого. Ой, давненечко я не стримував. Раз, два, три. Я не ведаю. Як это что? Так. За здоровье славной Немезиды. Одразу починаємо з цитати. Може такое бути? Ставлю бекап. Так. Честь. Видать. Ну не все, а тільки то, що треба. Да. Як завжди, починаємо наш інтелектуальний стрім, який буде переходити у стендап, так? Як завжди. Ну як ви там маєтесь? Все у вас добре, дорогі сябри. Я от навіть не ведаю, де поглядеть это все. Вы же будете писать некие комментарии, правда? Не будете? Good. Glad to see and hear. Hello, Олеся Федорович. Дякую. Вельми радий. Дивіться, що ти така не одна там. Так, 4 чоловіки глядіть. Треба використовувати... ну це я від сам. Для того, как почать. Так, дорогие сябры. Рады вас тут бачыць і чуць. Значыць, не буду затрымліваць, таму што час дарагі ўсім, асабліва ў суботу. Так, даўненька мы з вами не бачыліся, таму трэба, напэўна, зрабіць нейкі апдейт, апгрейд. Што адбывалася, калі мы бачыліся апошні раз? Мінулым годзе, па-мойму. Мінулым годзе у нас быў калядны стрым, і мы спявалі песні, танчылі і святкавалі. Вось, і сёння мы зноў будзем спяваць, танчыць і святкаваць. Толькі без музычных інструментаў. З таго часу, канечне, была такая паўза. Вы па мне вельмі засумавалі, а я па вам проста не апісаць. Вот, і што адбывалася, чаму не было так доўга ніякіх стрымаў і ўсё такое. Ну, адбывалася тое, што вот адразу з пачатку году я пачаў пісаць кніжку. Вот, даволі хутка я напісаў, літаральна там за 2 тыдні нейкія, за 12 дзён напісаў, 13-й дзень рэдагаваў. І вы не паверыце, і мне ўдалося яе выдаць. Вот, проста на працягу літаральна гэтых месяцаў я знайшоў выдаўца. Гэта Розум Медіа. Вось, гэта Павел Лягчылаў. Перадаю яму прывітанне і шчырую падзяку за тое, што ён дапамог мне з гэтым праектам. Таксама вітаю ўсіх, хто удзельнічаў у гэтым праекце. Вось, графіка, аўтара вокладкі і іншых. Вось гэтая кніжка. Так яна выглядае. 320 сторонак. Вось, Розум Медіа выдалі.
І вот літаральна колькі там 25 хвілін таму у Варшаве на кніжным кірмашы пачаўся старт продажаў, так званая імпрэза, так? Ну, як імпрэза, проста афіцыйны як бы старт продажаў менавіта вось гэтай кніжкі. Яе можна набыць праз сайт Розум Медіа. Заходзьце, набывайце. Вот я ёю надзвычай задаволены. Вось не толькі там зместам, можа быць, не столькі зместам, колькі вот афармленнем, як яна атрымалася. Вось кніга. Назва «Раз'юшанасць у любоў» гэта таму, што это быў такі лёзунг экалагічнай арганізацыі, у якой я у свой час як бы удзельнічаў, займаўся кліматычным актывізмам. Вось. Ну, але натуральна вот крышку шырэй это я так выкарыстоўваю. Ну, адным словам, хто чытаў, той ацэніць, хто не чытаў, то яшчэ прачытае. Заходзьце на сайт выдавецтва Розум Медіа і набывайце. Вот, гэта вось адна такая штука, якая адбылася за гэты час. Другая штука, ну, зрэшты, і музыкай мы займаліся. Вот, адбыўся канцэрт на угодкі незалежнасці, вот, ці абвяшчэнне незалежнасці БНР, як заўгодна. 26 сакавіка быў у Празе канцэрт, мы яго запісалі. Некаторыя запісы з канцэрта можаце знайсці на Ютубе. Мы гралі разам з Алесем Ясінскім. Яму таксама перадаю прывітанне. Вось, па-мойму, цудоўна атрымалася. Гэта ўжо другі наш з ім быў канцэрт. Вось, збольшага з маіх перакладаў песенных, але таксама і з нейкімі маімі ўласнымі песнямі, якія я напісаў там больш за 20 гадоў таму і якія збіраюся насамрэч перавыдаць. Вельмі хацелася б. Вот. Зрабілі такі лёгкі рэмастэрынг тых запісаў, яны былі там проста жудасныя, непрафесійныя, літаральна там на нейкі мікрафон ад навушнікаў, там хедсет як бы запісаныя. Вось, але нейкім чынам, дзякуючы нашай штучнай інтэлігенцыі і сённяшнім праграмам удалося нешта з гэтым зрабіць, і, можа быць, пастараемся это давесці да ладу. Вот. Ну, я пастараюся, это будзе как бы той сольны. Вот. А тое, што мы з Алесем гралі, запісвалі, можаце паглядзець на Ютубе. Ты плейліст называецца «Незалежны альбом». Вось. Пакуль тое выйшла вось гэтая кніжка, якую волею лёсу таксама можна набыць на сайце Розум Медіа. Это мой пераклад «Хамапады», зроблены ўжо некалькі гадоў таму, але як бы яшчэ раз адрэдагаваны для выдання. Вось, я перадаю прывітанне ва Вроцлаў тым, хто натхняў гэта выданне і дапамагаў яго давесці да ладу. Вось, гэта не толькі мой пераклад «Хамапады», але і яшчэ моя першая вёрстка, вось, новую, якую я зрабіў. І, ну, па ідэі, як бы, ёсць такая практыка, што кнігі дхармы, яны як бы не прадаюцца. Але, ну, мы сабе такого зусім уже дазволіць не можам, таму што это ўсё сваім коштам і коштам некаторых людзей, якія тут згаданыя ў канцы кнігі. Ага, нейкія загадкавыя людзі ВС, нейкая АФ, ну, это трэба яшчэ падумаць, што гэта можа быць. І дзякую ім і вам яшчэ раз. І хацелася б проста, каб гэты сабе кошт прынамсі неяк вярнуўся, так, таму што вот мы гэта ўсё ўкладаліся нейкім чынам. Вось, таму купляйце, вот, пакуль ёсць, таму што наклад невялікі, зрэшты, як і ў выпадку кнігі «Раз'юшанасць і любоў». Так, працягваем 5 хвілінку самарэклямы. Значыць, добрая навіна, яшчэ адна, менавіта для аматараў буддызму. Яна палягае ў тым, што выдавецтва Gutenberg Publisher змагло набыць правы на пераклад вось гэтай цудоўнай кнігі, сябры. Гэта Тыць Нят Хань, наш улюбёны, вось, The Heart of the Buddha's Teaching, вось, «Сэрца буддавай навукі», можна перакласці так. Цудоўная кніга. Кніга з такой амаль містычнай для мяне гісторыяй. Вось. Я, калі яе купляў, як бы, ну, так, зайшоў там і пагартаў, і так вот, ну, паўгадзіны, напэўна, вагаўся.
і думаў, ну але ну яна ж такая, ну для пачаткоўцаў можна сказаць так, ну там як бы нема, а каштуе яна немала, то бок тут у нас у кнігарні. І я такі думаю, ну можа быць яна мне не патрэбная. Вот. А потым выйшаў з крамы і дзе-то прайшоў метраў 500 і развярнуўся і назад пайшоў. Таму што зразумеў, што я мушу эту кнігу купіць. І вось купіўшы гэтую кнігу, якую, в прынцыпе, я ўжо так крышачку ведаў на той момант, дачытаўшы яе. Вот, яна ще такое выданне, я собі наўмысна взяў электронку для того, каб проста кніжку, як бы, ну, ведаеце, не псаваць. І адным словам, як бы я зразумеў, што эта кніга проста цудоўны дапаможнік, як бы уводзіны будызм, просто неабходны. Тым больш, што яна напісана Тыч Нят Ханем, это як бы заснавальнік лічыцца адзін з ангажаванага будызму. Вось, плюс ён з В'етнама, в'етнамская традыцыя, яна настолькі цікавая, вось, і ў чымсьці настолькі вот універсальная, таму што яна спалучае як бы класічны тэравадавы будызм з дзэнам, вось, з кітайскімі ўплывамі. Это просто... Я лічу, што это скарб. І вось калі нам удасца яе перакладаць і выдаць яшчэ сёлета, як бы мы дамовіліся, это просто будзе цудоўна. Вось. Разам са мной працуе некалькі чалавек над перакладам. Зноў жа перадаю ім прывітанне, падзяку. Вось, мои цудоўныя сябры і сяброўкі. І я спадзяюся, што удасца нам давесці гэты пераклад да ладу. Вось будзе яшчэ адна будыйская кніжка па-беларуску. Так, ну, што яшчэ? Ну, пакуль мы не бачыліся, я займаўся аўдыёкнігамі. І... нейкія свае старыя пераклады нагаварыў, так, ну, Хведоса Стралка найперш, Кэрала некалькі, Фантасмагорыя, Снаркаловы. Гэта, ў прынцыпе, ну, бачыце, я як бы, моя любімая справа, ў прынцыпе, это перакладаць паэзію. Праблема ў тым, што калі паэзію выдаваць, вось, ну, па-першае, калі сучасная паэзія, то правы на яе каштуюць столькі ж, колькі на ўсё астатняе. Вось. А купляюць яе нашмат менш, то бок інвеставаць у гэта складана. Это трэба браць гранты нейкіх і так далей. Вот. Не заўсёды атрымліваецца. Такім чынам, як бы ёсць іншыя магчымасці, так? Ёсць магчымасці, вось, напрыклад, запісаць аўдыёкнігу. Вот. Ну, на шчасце, напрыклад, на Кэрала не спатрэбіліся правы. Вот. Тое самае тычыцца Дхамапады. Вось, то бок, ёсць новы аўдыё варыянт запісаны. Я калісьці ўжо адзін запісваў, але ну, там і пераклад змяніўся, я ўжо і якасць там была непрафесійная, скажем так, того запісу. Вось, хаця недзе ёсць на Ютубе, на такім аккаунце яшчэ іншым, так, чым гэты, які называецца Будадхарма па-беларуску. Вось, але там і сутры некаторыя ёсць і так далей, але новы пераклад і аўдыё начытка, так, Дхамапады будзе неўзабаве з'явіцца на Audiobooks. Вось. Таксама сачыце за, не ведаю, тэлеграм-каналамі, зачем. Вось. Яшчэ навіна вось гэтая. Вось, сама па сабе кніжка выйшла ў мінулым годзе, але ў гэтым годзе яе намінавалі адразу на некалькі прэмій. Вось, і, ну, як намінавалі? Ну, просто калі вы выдаеце кніжку, вы хочаце прыцягнуць да яе ўвагу. І вы просто, ну, як бы, з абавязку, як бы, і перад выдаўцом, і перад сваім гэтым тэкстам, вы просто, як бы, ідзеце на нейкі там, не ведаю, умоўны конкурс, вось. Что такое конкурс, да, вы разумеете, это просто злоўжыванне тестостероном, штосьці такое там, уяўляеце там, да, вот, гладиаторские бои там, да, и все там это захоплялись, пласкали в ладки, там, вот это вот. Вот, то бок, як бы, всех эти забавы, але, не, ну, публіцы это падабаецца, я думаю. Ну, і медыям нашим это падабаецца, ну, чым яшчэ займацца, і толькі не сачыць за вынікамі розных прэмій. І такім чынам, ну, як бы, мала які гладыятар верыць у тое, што
дойдзе да, так сказать, до конца як бы этого цырка, умоўна кажучы. Ну, цырк — это плошча, каб вы разумелі, да, як бы на якой адбываліся гладыятарскія баі. Але вось гэтай кнізе пашанцавала спачатку трапіць у дзясятку, а потым у тройку, ну, фіналістаў, так это называецца. Вось, ну, я ўдзячны абсалютна журы, таму што это заўсёды залежыць як бы ад канкрэтных людзей, праўда. Вось, я ўдзячны ўсім чальцам сёлетняга журы прэміі Арсеньевай за тое, што яны як бы гэтую кнігу заўважылі. Вось, і разам з Ігорам Куліком, Іллём Кульбіцкім, вось, я, так сказаць, трапіў у гэтую колькасць фіналістаў. Абвяшчэнне прэміі было ў сераду, вось, на гэтым тыдні, здаецца, 27-га. Вось, і прэмію атрымаў Ігор Кулікоў за сваю кнігу «Нетутэйшая далечыня» і фактычна як бы, ну, за праект «Свамова», які ён вельмі доўга рабіў, і праект «Вялікае княства». І як бы это абсалютна, ну, слушна, што Ігора адзначылі, і я вельмі спадзяюся, што Ігор будзе з намі супрацоўнічаць. Цяпер я маю на ўвазе выдавецтва «Сейбіт». Вось, у нас з ім ёсць адны там такія будыйскія пляны, можа быць, я каму-небудзь казаў, але Ігор пачаў перакладаць Будда-чарыту. Вось, такая вядомая паэма Ашвагошы. І вось, калі ён яе даперакладае, а хацелася б верыць, што это адбудзецца у бліжэйшы час, то мы, канешне, мы з ім так дамоўленыя, што мы пастараемся яе неяк прыгожа выдаць, вось, у Сейбіце. А можа быць, і не ў Сейбіце, можа быць, зараз мода на будыйскія кніжкі пойдзе, і хтосьці захоча там камерцыйна проста вось на гэтым падняцца, ну, пабачым. Вось, такім чынам. А потым на наступны дзень я даведаўся, ну, што я ўжо зусім як бы не чакаў, і проста, хаця, канешне, ўсё жыццё марыў, я думаю, хто не марыць атрымаць глінянага Велеса. Гліняны Велес — это прэмія таварыства вольных літаратараў, вось, заснаваная Алесем Аркушам. Перадаю яшчэ раз прывітанне, і ён абвяшчае яе у траўні, звычайна там на свой дзень народзіну, і вось так это здарылася 28-го, это літаральна наступны дзень пасля Арсеньевай. Вось, і я рыхтаваўся да сённяшняга стрыма, чытаў ту кніжку, гляджу там адным вокам, хопа, зноў я там нешта мільгнуў. Вот, я думаю, яны спачатку, напэўна, перадумалі, там што-то атрымаў там прэмію, да, я думаю, ага, можа, яны так пералічылі галасы, знаеце, як у нас бывае. Вот, і зрабілі памылку. Не, это была іншая прэмія, это быў гліняны Велес, вось. Гліняны Велес, Алесь, па-мойму, сам всё-таки адбірае кнігі, вось, у яго вельмі спецыфічны густ, і такі, як бы сказаць, ну, вялікі досвед у літаратуры, уяўляючы, так? І ён адбірае не толькі у нейкай катэгорыі, там, жанры ці яшчэ дзесьці, а проста ўсё, што прыцягвае яго ўвагу. Я так разумею, так? Таму што, меркуючы, ну, па сёлетнім, прынамсі, спісе, вось, хто там быў, так, там была і проза, і вершы, і п'есы, і эсэ, і все, ну, тым больш для мяне это як бы у такім складзе такіх аўтараў гонар быць адзначаным, таму што это як бы это не перамога, это не спаборніцтва. Вось, прынамсі, я так это ўспрымаю прэмію «Гліняны Велес». Вось, гэта штосьці накшталт медаля там ці прэмій за заслугі, вось, нейкія. Хаця узнагароджваецца кніжка конкретная, і я, в принципе, задоволений этой книгой, потому что сапраўды это выбранное за 20 з нечым гадоў, менавіта постпоэзіі, так я называю. То бок, той факт, что эта книга атрымала прэмію «Гліняны Велес», я лічу, что в принципе это слушно, тому что калі ўжо даваць мне прэмію «Гліняны Велес», то это хутчэй за ўсё менавіта за паэзію, як бы я, в прынцыпе, займаюся ўсё жыццё, і як бы, ну, якую я ўспрымаю сур'ёзна. Хто чытаў мае мемуары, то это зразумее, таму што іншыя катэгорыі пісьма, там, накшталт прозы, гэта, в прынцыпе, это ўсё такое балаўство. Ну, прынамсі, так склаўся лёс. Вот, для мяне.
Хаця я кажу, я там, да, я не адмаўляю. Вось, нічога, як бы, але мне вельмі прыемна, насамрэч. Вось. Таму дзякую. Што хачу сказаць яшчэ з гэтай нагоды, можа быць, хацеў, як бы, ну так, прыемна, што это як бы сапраўдная вот на это прэмія ад ТВЛ, да, у якую я там калісьці хацеў, марыў, як бы купіць, і незалежная, як бы сапраўды прэмія, якую да мяне там столькі людзей атрымала. Вось, ну, вы можете сабе это самі ўявіць, это лішняе, напэўна, казаць. Вось, таму яшчэ раз дзякую усім журы, усім прэміям, і Алеся Аркушу асабліва. Вот, і купляйце эту кніжку, што магу сказаць, то бок яна ёсць, зноў жа адбываецца варшаўскі кніжны кірмаш, там кнігі мае ёсць. Тхамапада, раз'юшанасць любоў, кнігі Сейбіта, выдадзены ў мінулым годзе. Вось. Падключайцеся. Так, ну вось. І такім чынам, гэта мы падвялі вынікі мінулага года. Я не ведаю, колькі у нас это часу забрала, баюся, што занадта шмат. О, бляха-муха. 20 хвілін. Не мінулага года, а вот папярэдні, это быў адчот за тую паузу, якая была. Пауза ў нашых стрымах. Ось, але не ў буддыйскай, так сказаць, і не ў творчай дзейнасці, можна сказаць. Таму, каму цікава, так сказаць, налетайце, да, на кніжкі. Вот. Ну, а сёння мы вернемся да тэмы абвешчанай. Яна будзе складаная, як і, в прынцыпе, ўсё яно складанае. Напэўна, выгаварыўся на тэме пярэдняй самарэкламы. Ну, пабачым. Можам разняволіцца. Абавязковая частка, як бы, за намі. Больш, так сказаць, нефармальна это ўсё рабіць. Ну, як заўсёды, так? Пачнём цытаты. А цытата будзе з п'есы. Такого у нас яшчэ не было, па-мойму. Вось, каб вам не было надта сумна, зараз мы будзем чытаць па ралям, як это называлася ў школе. Что паўгода не рабіў стрыма, і бачу, што я ўсё-таки незручна для сябе наставіў гэты мікрафончык. Так. Ну, можа, так зручней. Вот. І мне неяк прасцей дацягнуцца да мышкі другого кампутера. Ось. Такім чынам. Так, ну что? Нормально, ну треба все поднять. Так. Цитата з п'єси. Дзейныя асобы. Неадсюль, Доход, Аполлонік, Бригіта. Неадсюль. Я чакаў, што Індыя прынясе мне апошнюю перамогу. І не памыляўся. Я паселіўся ў джунглях пад Гімалаямі, у пячоры. Там прайшлі 2 найпрыгажэйшыя райскія гады майго жыцця. Жыхары з далёкіх вёсак прыносілі мне
Так, прабачце за тэхнічныя накладкі. Пачнём зноў, таму што я знайшоў тут крыніцу старонніх гукаў. Вось. Яшчэ раз, такім чынам. Дзейныя асобы. Не адсюль, Даход, Апалонік і Брыгіта. Не адсюль, гаворыць. Я чакаў, што Індыя прынясе мне апошнюю перамогу. І не памыляўся. Я пасяліўся ў джунглях пад Гімалаямі, у пячоры. Там прайшлі 2 найпрыгажэйшыя райскія гады майго жыцця. Жыхары з далёкіх вёсак прыносілі мне ўсё патрэбнае, нягледзячы на мае пратэсты. Тое самае мне маглі даць джунглі. Драпежнікі паводзілі сябе са мною, як сябры. Даход. Ага, сябры. Астатнія хе-хе-хе-хе. Не адсюль. Колькі разоў я прачынаўся з галавой на жываце ў спячага тыгра альбо пантэры. Даход. Дык вось ты які, барон Мюнхгаузен. Астатнія хе-хе-хе-хе-хе. Не адсюль. Шырачэзнымі крокамі набліжаўся я да мэты ўсіх мэтаў. Да мэты, пасля якой няма болей мэтаў, якая ёсць вечным Божым самазасяроджаннем, што ні дзень, то вялікая перамога. Гэта цуд, што крохкая душа вытрымала ўсе тыя залатыя, сонечныя асляпленні. Я ўжо стаяў на самым парозе, яшчэ 2-3 дні, і было б дасягнута. Я гэта дакладна ведаў. І вось аднойчы прачынаюся я апоўдні перад сваёй пячорай і бачыў сябе на голым жываце смарагдавае гадзянятка, не большае за нашу яшчарку. Мяне расчуліў ягоны давер да маёй гасціннасці. У паўсне я зрабіў недарэчнасць і рухам рукі яго спалохаў. Яно паўстала на хвасце і лягенька мяне ўкусіла. Праз чвэрць хвіліны у мяне ўваччу пачарнела. Усё навокал дзіка завіравала, і свядомасць знікла. Брыгіта, жагнаючыся. Божа барані! Апалонік. Лаще он не спіранца, Апалонік. З гэтага чалавека, які насамрэч прыйшоў не адсюль, нічога ты так і не выцягнеш. Маецца на ўвазе грошай. Не адсюль. Калі свядомасць вярнулася да мяне, я скрозь дзіўную смугу убачыў бажніцу бедных індусаў. Яны націралі маё голае цела чымсьці вельмі смярдзючым. Паступова я пачаў прыгадваць усё тое, што сталася да гэтага моманту. Але ж якой невыказна іншай, якой надзвычайна дзіўнай сталася мая душа. Маё я, як быццам ператварылася ў я іншае. Містычна пачварнае. Індусы запэўнівалі мяне, што такімі заўжды бываюць наступствы укусу той маленькай змейкі, якую яны называюць зялёная смерць, і што я не пазбаўлюся іх да канца жыцця. У наступныя дні я спрабаваў зрабіць апошнія крокі на сваім шляху да мэты, але марна. Я быў няздольны выклікаць у сябе ніводнай са сваіх ранейшых думак. Маё жыццё раструшчылася ўшчэнт перад самым уваходам у канцовую гавань, як і жыцці ўсіх людзей перада мной. Нават Шакьямуні не быў пераможна завершаным, хаця ягонай мэтай была абсалютная завершанасць. Даход. І тады, дзякуючы Богу і змяі, ты кінуўся ў бізнес? Не адсюль. Недзе год я заставаўся ў сваіх уратавальнікаў і дапамагаў ім у іхных абавязках, працуючы тупа, як вол. Потым вярнуўся ў Еўропу. Адтуль я памалу пачаў падарожнічаць. У адзін бок, у другі, у самыя незвычайныя краі свету. У адным з іх, вечна блакітным краі, я цяпер жыву. Я не магу пра гэта шмат распавядаць. Але з часам ты, Слава, гэта Апалонік, усё зразумееш. Усё ад таго лёсавызначальнага дня нагадвае сон. Даўжынёю, нібыта 10 гадоў, ён насамрэч быў карацейшы за 5 хвілін. Магчыма, я ўсё яшчэ ляжу перад пячорай у паўдзённай спёцы. А вы, магчыма, толькі здані майго сну. Сказаў не адсюль. Што за не адсюль такі? Вось, і што гэта ў нас такая за цытата, якая натуральна, вы здагадваецеся, каму належыць, нашаму заяўленаму герою сённяшняму Владзіславу Кліму.
чэшскаму філёзафу, але таксама пісьменніку і драматургу, нават паэту. Гэта цытата з п'есы «Чалавечая трагікамедыя». І магу адразу сказаць, забегаючы наперад, што «Чалавечая трагікамедыя» — это якраз назва планаванага выбранага Владзіслава Клімы, якое мы у выдавецтве «Сейбіт» спадзяёмся выдаць сёлета. Сёлета ў якасці адной з пакуль што трох запланаваных кніг. Вось, мы сабе сказалі, што нам трох цалкам дастаткова. Не варта, што называецца, часціць. У мінулым годзе былі 3, у гэтым годзе хацелася б, каб былі 3. Былітрыстыку будзем выдаваць. Вот. Што мне такое на галаве. І такім чынам, а з чаго гэта ўзяў наш Владзіслаў Кліма, вось, які жыў, так сказаць, нарадзіўся ў 19 стагоддзі, 1678, а памёр у 1928, так, у веку 50 гадоў. Дык вот з чаго это наш дарагі Владзіслаў Кліма філёзаф узяў, што Шакьямуні не быў пераможна завершаным, вось. То бок не дасягнуў, што называецца, анутара сам як самбодхі, так, як вераць усе буддысты. І чаго в такім разе іншага і большага хацеў дасягнуць ягоны герой, ягоны персанаж, вось гэты самы не адсюль, з такім вось омен-оменам цікавым. Ну, вось гэта і будзе тэмай сённяшняга і, напэўна, яшчэ наступнага стрыму, таму што за сёння мы наўрад ці паспеем гэта ўсё прааналізаваць. Дык вось, Владзіслаў Кліма, як назва стрыму гаворыць, я яго адношу да сваіх бадхісатваў, лічу яго адным са сваіх такіх вялікіх, не тое, што ўзораў, але як бы сустрэча з ім, з ягонай творчасцю, это адна з вялікіх падзей майго жыцця. Зноў жа, адна з падстаў задняй датай таго, што я прыехаў менавіта ў Чэхію жыць, не ў якой-небудзь іншую краіну, дзе, я думаю, таксама былі свае Владзіславы Кліма і іншыя, але Кліма вельмі адметны чалавек, насамрэч. Вось, і вельмі важны для мяне менавіта як літаратурны і філазофскі ўплыў. Вось. Ну, я, вядома, скажу адразу, што Кліма не быў ні ў якім разе буддыстам, ну, у прынцыпе, як і відаць з гэтага ўрыўку, вось, але як філозаф, як бы, мне здаецца, што ён быў буддыстам, ён быў буддысцкім філозафам, пры гэтым, натуральна, ён бы сам з гэтым не пагадзіўся. Я думаю, што многія, як бы, з тых, хто займаецца з аднаго боку буддысцкай філазофіяй, з другого боку клімавай філазофіяй і творчасцю, яны таксама, напэўна, з гэтым бы не пагадзіліся, але, ну, якая нам розніца? Мы ж, так сказаць, не навукоўцы, вось, і, в прынцыпе, хаця доказаў гэтаму, я спадзяюся, мы знойдзем дастаткова, але мы не будзем грунтаваць на нейкіх там папярэдніх даследаваннях, хаця, ў прынцыпе, папярэдніх даследаванняў таксама давялося ў свой час багата пачытаць. Владзіслаў Кліма нарадзіўся 22 жніўня 1878 года у Домажліцах. Домажліцы — это горад такі на захадзе Чэхіі, на самай мяжы фактычна з Нямецчынай. І ну, такі гусіцкі як бы рэгіён, ось, хаця вакол Плздзені, да, Плздзень была каталіцкім такім цэнтрам, які гусіты не адваявалі, а ось у астатнім заходняя Чэхія, яна такая вся цікавая в гэтым сэнсе, в гэтых традыцый, да, там Ян з Ракіцан, там і іншыя такія. Значыць, сям'я была незаможная, але як бы сярэдняя, так, сярэдні клас. То бок бацька быў ягоны службовец, вось, і тое, як сам пісаў Кліма ў сваёй аўтабіяграфіі, умераны дабрабыт.
То бок яны не скардзіліся ні на што, дакладна не былі беднымі. Была ў іх нейкая маёмасць, і прычым бацька відавочна умеў там інвеставаць грошы, то бок як бы на будучыню. Таму што ў сям'і было 5 дзяцей, але з усіх іх выжыў толькі Ладзіслаў. Вось што сам піша Кліма, так? Бацька службовец, умераны дабрабыт, 2 братоў, 2 сясцёр, усе памерлі ў дзіцячыя гады. Усіх я цураўся, аж гідзіўся. Не праз іхную гнюснасць, а таму, што яны былі занадта блізка да мяне. Бацькі мне былі агідныя. І я, хаця скардзіцца на іх не мог, амаль ненавідзеў іх. Парадаксальным і ганебным чынам, за тое, што яны мелі дзёрзкасць быць мне яшчэ бліжэйшыя. У дзяцінстве я ненавідзеў усіх людзей. Усякая пяшчота выклікала ў мяне ледзь неваніты. Такі, калі верыць гэтаму. Хлопчык. Цяжкі падлетак. З 10 гадоў я па паўдня, а пазней і цэлыя ночы праводзіў самотны ў полі ці ў лесе. За ўсё жыццё я не спазнаў пачуцця суму. Хіба якісьці ягоны аналях і заўжды ў кампаніі. Стадны ідыятызм, званы школай, скраў у мяне не меней за 30% сілы духу. Але гэта заўсёды трэба браць у разлік. Ад чалавека заўжды застаецца толькі ягоны фрагмент. Сорамна прызнацца, што за выключэннем апошніх школьных гадоў я ўвесь час вучыўся на выдатна, а за паводзіны заўсёды меў найвышэйшую адзнаку. Найбольш моцнае адчуванне ў дзяцінстве мне дала музыка. Калі недзе паблізу лабала вясковая капэлка, усё маё цела ільдзянела, рабілася ажно нячуйным, уваччу мяне цямнела, я мусіў за нешта ўхапіцца, каб не ўпасці. У свае 14 гадоў я 1,5 гадзіны крочыў па глыбокім снезе праз завею у вёску, дзе, як я ўведаў, мусілі быць халтуры з музыкай. То бок ён быў гатовы ісці на халтуры толькі дзеля таго, каб пачуць, так сказаць, жывую музыку. Это, магчыма, тады яшчэ не настолькі былі распаўсюджаныя в 70-х, 80-х годах 19 стагоддзя, не настолькі, можа быць, былі распаўсюджаныя патэфоны, так, яны, напэўна, былі дарагія. Таму жывая музыка была адзінай магчымасцю, так. Параўнайце гэта з нашай сучаснай сітуацыяй. Дык вось, сям'я была, можна сказаць, інтэлігентнай, сям'я была патрыятычнай. Ягоны бацька быў чальцом партыі Масарыка, чальцом чэшскага нацыянальнага руху, які ў тыя часы, там было далёка, вельмі далёка да незалежнасці. Натуральна, было адраджэнне, натуральна, як бы традыцыя чэшскай як бы культуры, яна была фактычна неперарванай. Хаця, так, яна перажыла цяжкія часы, як і беларуская, зрэшты, так, у 17-18 стагоддзях, але памалу, як бы з тым, як лібералізавалася Аўстра-Вугорская імперыя, гэта ўсё як бы пачало больш як бы талеравацца, так, чэшскі нацыянальны рух, школы былі адкрыты, як бы чэхі былі заўжды вельмі такія лаяльныя да кароны, і гэта давала ім пэўныя прывілеі. Плюс эканамічна вага Чэхіі у Аўстра-Вугоршчыне была вельмі значная, і як бы да сёння, у Вене вы прыедзеце і бачыце, колькі там чэшскіх прозвішчаў сярод назваў самых розных фірмаў, там рэстарацыі, я не ведаю яшчэ чаго. То бок, гэта быў такі, як там, не ведаю, у свой час там беларусы там асвойтвалі, там яны Варшаву, Вільню, Маскву там і іншыя бліжэйшыя сталіцы, Рыгу, напрыклад, да, у 20 стагоддзі. Гэтак неяк чэхі, у прынцыпе, былі прысутныя, так, эканамічна і культурна, як у Вене. Так, у прынцыпе, і ў Нямецчыне. Але не пра гэта, а пра тое, што, так, гэта як бы была пара зусім як бы іншая. Фактычна, Кліма сам па сабе, так, ён, нягледзячы на тое, што ён там быў з сям'і чэшскага патрыёта, ён быў, двухмоўным, так, відавочна, таму што ён
Наогул як бы чытаць ягоныя тэксты асабліва, так сказать, вот так як яны выдадзеныя цяпер, ўжо заканчваецца в этом годзе выданне ягонага шасцітомніку, так, як бы збору твораў шасцітомнага. Я вам магу паказаць, як выглядае. Вот адзін з тамоў, прынамсі, да, вот 3 том. Вось, такі вось прыгажунчык. Это самае. Ріка Абрамс, это даследчыца амерыканская. Яна просто, ну, усе рукапісы ягоныя пералапаціла, што называецца, которые в архіве ляжаць. Вось, і выдала іх менавіта ў тым выглядзе, якім яны ёсць, з усімі вось гэтымі магчымымі, ведаеце, там пазнакамі і так далей. Мало таго, яна яшчэ пераклала на французскую мову цалкам поўны збор ягоных твораў. Вось, ну, то бок, як бы. Плюс яшчэ паспела там заняцца шмат іншымі чэшскімі аўтарамі з андэграунду, контркультуры і так далей. То бок, ну, неверагодная жанчына. Вось. Таму, калі чытаць тыя рукапісы, вы просто бачыце шмат розных моў, якія ён ужывае, так? Ну, лаціна это просто на першым месцы, таму што тады лаціна была часткай як бы агульнай адукацыі. Вось, а я не кажу там пра нямецкую, вось ён часам просто без перакладу там, ну, для сябе, асабліва дзённікі, так? Яны часткова напісаны як па-чэшску, так і па-нямецку. Вось, там можна сказаць, што там недзе нават 50/50. Вот, хаця творчасць менавіта ягоная была чэшскамоўная, школу ён заканчваў чэшскую, адзіны твор, по-моему, ён напісаў толькі ў суаўтарстве з адным там немцам, сваім сябрам, Францам Бёлерам, ён пісаў па-нямецку. Вось, астатняе ўсё ён пісаў па-чэшску. Але тым не менш, так, это такая мова чэшская, просто вось пярэшчаная самымі рознымі уплывамі і цытатамі в арыгінале, там, з грэцкай, французскай і з іншых, так, італьянскай і так далей. Ну, такі быў тады культурны стандарт эпохі. Вось. Мяне часам ушчуваюць, што я не хачу там у некаторых кнігах сваіх там перакладаць нейкія выразы. Ну, мне здаецца, што это нават смешна ўжо сёння, таму што як бы людзі нашмат лепш ведаюць, ну, прынамсі, ангельскую, вось, плюс умеюць там гуглам карыстацца. Таму няма патрэбы, па-мойму, просто вот перакладаць усё літаральна. Такім чынам, вяртаючыся да Клімы, то бок, як ён сам піша, ён быў такі паслухмяны хлопчык, в прынцыпе, ну, як бы у прыватным там, у душы, так сказаць, ён там людзей ненавідзеў, як ён кажа, да? Але як это выяўлялася? Да ніяк это не выяўлялася, як бы проста, што ён быў такі дзікаваты, як бы там хаваўся недзе ўсё, але ў школе сябе паводзіў добра і добра вучыўся, кніжкі чытаў, вось, вельмі начытаны быў відавочна, і як бы я атрымліваў нават добрыя адзнакі, так? Што кажам, мне сорамна ў гэтым прызнацца, але гэта так. Дык вось, піша Кліма ў сваёй аўтабіяграфіі. Калі мне было 14 гадоў, мяне апантала думка стацца вялікім паэтам. Хаця, по-моему, не, это не аўтабіяграфія, это ліст аднаму сябру, інжынеру Антаніну Паўлу, здаецца, ён яму расказваў пра сваё дзяцінства, а вось, пра сваё развіццё духоўнае. Апантала думка стаць вялікім паэтам. Вось, то бок, ну, это была не просто думка там конкретно засяроджаная на паэзіі, а просто вось ён был апантаны нейкі такой вот веліч, чудана, вы уяўляеце, да, вось гэта вот, это манія, эгаманіякі, да, як там кажа іншы чэшскі аўтар адзін. Значыць, з таго часу ён сапраўды як бы пачаў рана пісаць, і з таго часу да нас дайшлі публікацыі у школьным часопісе. Это тое, што выйшла потым як ювенілі, яны былі выдадзеныя неўзабаве, здаецца, пасля ягонай смерці. Ці то можа быць, ну не важна, але пасля смерці, але як бы яны былі вядомыя, да? Дзе-то ў 30-х ці ў 40-х гадах яны выходзілі. Вось. І гэта вершы, пераважна, вось, адзін верш у прозе, называецца «Лёс», вось, і гэта ўсё тое, што ён публікаваў у гэтым школьным часопісе, так. І, значыць, ну, для 14 гадоў, ну, многія, я думаю, ведаюць, да, з нас пачалі там публікавацца недзе у гэты час, так, там, я ведаю, там, у маім выпадку, это там было там
там, можа 13 гадоў, не памятаю, можа 12, ну недзе так, ну ўжо 14 это відавочна, што я там нешта публікаваў, ну часы паскараюцца. А вось акселераты таксама. І значыць, і вось я прапаную прачытаць адзін з ягоных твораў, які там самы першы, які ён апублікаваў, і гэты верш называецца «Авераізм». То бок чаго, але ну хто ў тэме, той, конечно, ведае, што Авераэс, вось это такі іспанска-габрэйскі, так, філёзаф, вось сярэднявечны, можна сказаць, такі схаляст гебрайскага паходжання, да, які быў пад уплывам і арабскай думкі, і платанізму, і ўсяго, ну, вельмі важная як бы постаць сярэднявечнай філасофіі еўрапейскай. Вось. І, значыць, яму прысвечаны, ну, не прысвечаны гэты верш, але з ягоных тэмаў, так, выходзіць гэты верш. То бок, ну, это значыць, што Кліма ўжо на той момант яго ведаў, як мінімум, так, і ці пра яго ведаў, ці ведаў ягоную філасофію, што напісаў вось такі твор. Давайте вам паслухаем, таму што ён такі вельмі сімптаматычны для яго. Авераізм. Матэрыя без руху і без формы жыве ў сусвеце існаваннем мёртвым, змяняецца без спыну, без намеру. Ці то трымценнем робіцца этэру, ці то у жыцця пагаслага аскепкі з разгону уразаецца ў шлепкі. Самая сумесь атамаў канечных, што ў вечных зменах памірае вечна. І вось тады інстынкт таемны раптам змушае мёртвай масы кожны атам ажыць. О, найвялікшае з імёнаў, якім увесь сусвет дабраславёны, тым імем Бог. Якое ж шчасце гэта, што ўзнік ён дзеля мёртвага сусвету. Вось сіла, што ўсё вокал прасякае, містэрыя стварэння трапяткая, што ва ўвесь свет паўсюдна пранікае, зазяць мільёны сонцаў прымушае, у прасторы, даўшы росквіт, вабы, удачу, а свет стары руйнуе да астачы, каб да жыцця узняўся ён нанова, у мностве дзіўных формаў адмысловых, і сутнасць іх гармоніяй завецца. Яна з прадвечнай мэтай чалавецтва. Матэрыя, што тоіць людскі корань, калі інстынкт жыцця ў ёй раптам створан, шляхетны цуд, жыцця парыў сакрэтны, стаецца раптам чуйнай дзесьці ў нетрах, і ля вытокаў і крыніц жывога сама стаіць у той свяшчэнны момант, свой кон усведамляючы ў прыродзе, і ў несупынным развіцці, у росце і далей ідзе, бо ў глыбіні хавае моц Бога, творцы існага. Жывая душа ў ёй. Яна, хоць вязень цела, у кожным з процьмы цел уся суцэльна, адзіная. О, чалавеча, уздыміся з пылу зямлі, не бойся прышласці, у сілу нутра павер, душа твая ёсць Богам. Як скончыцца ўвесь боль жыцця зямнога, твая душа ізноўку пасля смерці распусціцца ў жыццёвым інтэлекце. Павер, усё закончыцца бяспечна. Усё тут, каб напоўніць лад адвечны. Даверся слепа свецкае дарозе. Калі нарэшце ты спачнеш у Бозе і вернешся ў выток свой вечны, ясны, зноў будзеш шчасны. Ну, вось такі верш. Я, канешне, не Наста Кудасова, якая чароўна чытае вершы і мае ў тым ліку, вось, як я там крышачку бачыў на відэо з прэзентацыі 27-га, вось, чым перадаю Насці прывітанне і яшчэ раз ёй шчыра дзякую за ту імпрэзу, вось, і за тое, што яна нават у журы была у гэтым годзе. Вось, прэміі Арсеньевай. Такім чынам, авераізм, так, то бок мы бачым, да, галоўная ідэя. Самае цікавае, я б не чытаў этого верша доўго, калі б у ім не быў утрыманы шмат у чым як бы пазнейшы Кліма. Это значыць ягоная пазнейшая ідэалогія.
Бок мы бачым, да, мёртвая матэрыя нейкая, у якую просто мусіць абавязаны ўсяліцца Бог, вось для того, каб яна просто, каб ейнае быццё набыло нейкі сэнс, і ейныя вот гэтыя рухі там бессэнсоўныя, яны раптоўна атрымалі нейкую мэту, вось, каб яна жыла, што называецца, так? І гэтая моц, гэты Бог, ён пасля вось гэтага не тое, каб стварення, а менавіта вось удыхання, так сказаць, гэтай жывой сілы ў матэрыю, ён застаецца ў ёй прысутны паўсюль, так? То бок такі вось як бы пантэізм. Вось, і такім чынам набывае сэнс усё існаванне, так? Таму што яно як бы робіцца такім боскім, неўміручым, вось, і творчасць сама па сабе ёсць праявай боскага. Не проста, што яна сама па сабе каштоўная, але яна каштоўная як праява вот этой боскай іскры, вось, паводле Клімы. Ну, это з іншых таксама тэкстаў выплывае. То бок мы бачым для маладого чалавека такі, даволі аптымістычны, я б сказаў, светапогляд, так? То бок ён, відавочна, такі пазітыўны, натхнёны, як бы сваім фактам існавання, маўляў, там, чалавеча, не бойся, всё будзе добра. Всё мае сэнс, всё так запланавана, всё ідзе па плану. Але таксама ў гэтых ювенільных некаторых тэкстах мы бачым зусім адваротныя таксама ноткі, так? Заўважаем у Клімы. То бок апрача там элементаў сацыяльнай крытыкі некаторыя, мы не будзем спыняцца цяпер, вось, які ён там супраць працы выступае, што, ў прынцыпе, потым у сваім жыцці будзе рэалізоўваць, так, там рабы свайго паклікання, ёсць яго такі верш. Я не буду чытаць усяго выбранага сёння, паверце, вот, толькі тое, што філазофскае для нас цікава. Вось, ёсць у яго разуменне ўсё-такі пэўнай безвыходнасці чалавечага існавання. І калі вось авераізм, это першы верш, ён такі аптымістычны, вось, і ў ягоным духу большасць як бы твораў напісаная, то апошнім вершам вось у гэтых ювеніліях это верш, які называецца метемпсіхоз, так? Мы ведаем, што это такое, пераселенне душаў, так, па-грэцку. І ідэя, відавочна, з якой ён пазнаёміўся пры чытанні Платона, і ён раптоўна вельмі погляд на гэтае перараджэнне, на гэтую рэінкарнацыю, так, ці гэты метемпсіхоз у яго вельмі песімістычны. Як быццам ён недзе заразіўся вось гэтым буддыйскім разуменнем бессэнсоўнасці гэтага ўсяго, гэтых перараджэнняў, так, і пакутлівасці гэтага. Ну, паглядзім. Это сонет, ён такі даволі складаны для перакладу, як і, ў прынцыпе, вся вот ягоная крышачку архаічная мова чэшская. Тым не менш, метемпсіхоз. У дні журбы, забавы альбо працы міжволі мусіў думаць штомінутна, што ўсё ў душы нязменнасцю закута. Уяўляў, як душы розных генерацый імкнуць, няздольныя трансфармавацца цераз жыццё з ягонаю пакутай, каб потым, як яно ў прадонне здзьмута, у новую істоту перабрацца. Так па жыцці плывуць яны ад веку, сатканыя з заўсёднага няшчасця, безрадна, з чалавека ў чалавека, у цела з цела зноў перабірацца, асуджаныя ў марным калабегу. Іх ёдкі боль дзіцяці перадасца. Вось разуменне бессэнсоўнасці сансары, так, як сказалі буддысты, тут надзвычай яскрава як бы выражанае. І нават дзіўна, што яно настолькі вось знаёмае заходняму чалавеку. Таму што, ў прынцыпе, мы у нашай традыцыі не надаем вялікага значэння гэтым, так сказаць, тэорыям, уявам, да, пра тое, што жыццё можа быць бессэнсоўным не проста само па сабе, як там кожнае асабістае ці там асобна ўзятае жыццё, а жыццё як феномен само па сабе у сусвеце можа быць проста вот pointless, то, што называецца проста вось нешта, што трымаецца, так сказаць, на плыву, так, нешта там пераходзіць в аднога і гэтым як бы заканчваецца. Она як бы роля у быцці, там, існаванні і так далей. Ну, то бок, параўнаем гэта як бы з аптымізмам папярэдняга верша, дзе ён там проста прыродзе і яе творчай сіле прыпісваў проста боскія свомасці. Так, і што гэта мае, наадварот, глыбокі сэнс.
то тут просто мы бачым зусім адваротны падыход, так? То бок ад аптымізму да песімізму адзін крок. І тое самае мы бачым у ягоных школьных сачыненнях, пра якія мы ведалі, але зусім недаўна іх знайшлі. Вот. Знайшлі не мы, знайшлі даследчыкі. Вот, але гэта даволі вялікая знаходка, і літаральна ў мінулым годзе выйшла вось гэтая навінка. Вось, чэшскія сачыненні, называецца, Ладзіслава Клімы. Вось, знайшлі цэлы сшытак ягоных прац, ну, іх там не шмат, іх там 6 штук. Так там выглядалі, ягоны почерк. Вось, это ўсё выдадзена, перасканавана, так сказаць, і там пазнакамі настаўнікаў пра тое, як ён там пісаў. Вось так вот сшыткі выглядалі тады, у тыя часы. Вось, і там таксама, там вельмі часта ён пачынае разважаць, там, ну, ім там розныя тэмы там задаюць. Мне асабліва уразіла, значыць, сачыненне ў лістападзе. Вот, напішыце пра лістапад. Вот. Ну, там людзі пішуць пра тое, як там прырода звычайна, да, там. Ну, і ён піша пра прыроду, але ён з гэтага такі высновы робіць, просто, што вот наколькі это ўсё бессэнсоўна, это марна просто, і там ўсё. Але прыходзіць вясна, і зноў, так сказаць, ўсё расцвітае. І этот самый, ну, настаўнік там просто піша, ну, што это, што за песімізм там. Трэба пісаць вот пра народныя традыцыі, там вот душечкі, да, альбо дзяды, да, чэшскія. То есть там пра тое, як мы там з продкамі, там тыры-пыры, а што ты там пра нейкую смерць зноў пачынаеш, да? Вот. Ну, я думаю, што гэта не выпадкова, таму што, як мы ўжо чыталі, ягоныя браты і сёстры памерлі як бы ў дзіцячым веку, і ён як бы эту смерць, плюс калі ён яшчэ на хаўтуры хадзіў музыку паслухаць, ну, уяўляеце, то бок у той час як бы смерць была просто літаральна побач. Вось. Ну, на жаль, і ў нашыя часы так існуюць людзі, жывуць у такіх умовах, там, дзе вайна ідзе, напрыклад, так, дзе просто смерць таксама ёсць як бы штодзённым складнікам. Магчыма, нам это тут у Еўропе цяжка сабе ўявіць, ось, у бяспецы. Цікава, што некаторыя даследчыкі лічаць, што, ну, прынамсі, спасылаюцца на аднакласнікаў Клімы, што ён у той час ужо Ніцше ведаў, то есть, то бок прачытаў в арыгінале. Вось, некаторыя з ягоных тады вельмі папулярных кніг, ну, было немагчыма, так сказаць, пазбегчы Ніцше ў той час. Ось, і гэта на яго таксама значна паўплывала. Вот. Коснае сведчанне мы маем і ў ягоных уласных тэкстах, напрыклад, у аўтабіяграфіі, так, з 24-го года, пазнейшай. Вот. Адзін з самых важных пасажаў адтуль наступны. На 15-м годзе жыцця аднаго лёсавызначальнага дня абудзілася ўва мне раптоўна і жудасна мая сутнасць, што дагэтуль спала і сніла. Абудзілася ў адной са сваіх праяваў, як патрэба прымушаць сябе думаць пра няўяўнае. Рэшту дня і ўсю ноч я курчыўся ў спазматычным мысленні аб 10-тысячных долях міліметру. Неабходнае наступства галоўнага інстынкту. Я усімагутны. Спыніць маю волю было немагчыма, пакуль дабраславёнае цела не паклала гэтаму канец. З таго часу гэтая патрэба ні на хвіліну не пакідала мяне да рэшты. Безліч разоў я думаў, што без дай прычыны памру, найстрашнейшы найміт Божы, ад найцяжэйшай штодзённай 18-гадзіннай працы. Чаму 18-гадзіннай? Таму што дабраславёнае цела просто засынае, так, стамляючыся. Што за праца? Найміт Божы. Што гэта? Это менавіта вось гэта ягоная патрэба з гэтага мыслення, як ён кажа, так, мысленне аб неўяўных рэчах, аб немагчымых, аб самых такіх неверагодных, так, якое ён просто, ну, загадвае. Сам сабе, значыць, дае такія, як бы, заданні, так, атрымліваецца, то бок, паколькі ён мае ўяву, што ён усімагутным, кажа, это наступства таго, што мой інстынкт, я перакананы, так, інстынктыўна, што я ўсімагутны. Значыць, я павінен думаць вось пра гэтыя рэчы, уяўляць сабе іх, так. Ну, хто ведае нашы стрымы Беларусі будызм,
той не можа не згадаць пра Мікалая Мінскага, нашага філёзафа, які таксама адно з такіх перажыванняў ставіць у цэнтр, так, свайго жыццёвага досведу. Ён кажа: я памятаю, як я ляжаў там пад адкрытым небам і спрабаваў уявіць сабе бясконцасць. І там, значыць, наогул вось такія дзіцячыя ці падлеткавыя, скажем так, перажыванні, яны вельмі часта, да, вядуць, вызначаюць лёс, можна сказаць, чалавека, да, і вядуць яго да такіх вось глыбока асэнсаваных заняткаў, як філазофія. Скажем так. Я думаю, што нашы філёзафы, якім мы таксама перадаём прывітанне, маглі б гэта таксама пацвердзіць. Ну, я не філёзаф, таму я ва ўласным жыцці аднаго такого канкрэтнага моманту не прыгадваю, але падобных момантаў я даволі шмат як бы згадаў, і там, ну, не буду яшчэ рэкламаваць і свае ўспаміны. Дык вось што піша Кліма далей пра сябе, пра сваё развіццё. Сядзець за партай і штосекунды быць апантаны чымсьці падобным да дабра не вядзе. У мяне тады яшчэ не было энергіі завязаць з гэтым школьным паскудствам, бок як бы сысці, да, са школы, але лёс зрабіў гэта за мяне. На працягу 8 месяцаў памерлі моя маці, бабуля, цётка і апошняя сестра. Я рэгулярна ганьбаваў крыжы ў наваколлі горада, скандаліў у касцёле, раскідваў анархісцкія улёткі, як што бомбаў не меў, і гэтак далей. Пакуль мяне не выгналі ў першым паўгоддзі 7 класы з усіх цысляйтанскіх навучальных установаў, значыць, аўстрыйскіх. Таму што я, не вывучыўшы хатняе заданне па гісторыі, назваў Габсбургаў, калі не памыляюся, парасячай дынастыяй. Светлай памяці дырэктар гімназіі, які энергічна настаяў на маім выключэнні, стаўся гэтак адным з найвялікшых дабрадзеяў у маім жыцці. То бок, гэта як бы самы, напэўна, так, драматычны момант сапраўды ў ягоным жыцці, калі на працягу, як ён кажа, 8 месяцаў ось столькі смерцяў адбываецца ў сям'і, ось улучна з ягонай маці. І гэта, хутчэй за ўсё, і спарадзіла таго Владзіслава Кліму, якога мы ведаем сёння. То бок, фактычна, Владзіслава Кліму антихрыста, так, які ну, пад уплывам Ніцше ў тым ліку, вот, але пад уплывам натуральна, як бы, свайго вот этого траўматычнага досведу, як ён сам кажа, проста кінуўся там ганьбаваць крыжы і скандаліць у касцёле. Ось. Ягоныя антыхрысціянскія тэксты, яны настолькі, ну, можна сказаць, палымяныя, што мы вот у наши выбраныя все-таки пастанавілі не ўключаць. Адзін з іх, хаця ён перакладзены ў свой час, публікаваўся на невідочным месцы, і на літражы яго не было, але не важна. Вось, але тым не менш, як бы з буддыйскай перспектывы на гэта глянуўшы, я прыйшоў да высновы, што, ну, абражаць пачуцці вернікаў это абсалютна не варыянт. Вось, а Кліма ў свой час як бы якраз гэтага і хацеў, я думаю. І фактычна, то бок, гэтак нарадзіўся вялікі бунтар, так, метафізічны бунтар. Ну, бунтар той жа катэгорыі, што граф Ле Тréамон, так, вось, пракляты паэт, той, што называецца, то бок, альбо Бадлер, альбо яшчэ хтосьці, то бок, чалавек, які як бы на сабе адчувае несправядлівасць свету. Найлепшага з усіх светаў, да? Як кажуць там многія, не толькі Ляйбніц, але і хрысціянскія ідэолагі, так, царква, там вось гэта ўсё афіцыйная ідэалогія. Вось, раптоўна чалавек сутыкаецца з досведам, які, ну, просто не той, што там не дазваляе яму з гэтым атеасяміцца, а просто паказвае хлусню этого ўсяго. Вось. І з ягонага гледзячы, ён просто так, ён бачыць, што ўсё зусім не так, прынамсі у ягоным выпадку. І адпаведна так, настае такая радыкалізацыя падлеткавая. Так, ну, што цікава, што вось у гэтай кнізе, пра якую я казаў,
ёсць не толькі самі па сабе гэтыя тэксты, пра якія ён кажа, што ён там нібыта назваў Габсбургаў парасячай дынастыяй. Вось. Ну, ён там было, значыць, заданне было апісаць Фердынанда першага Габсбурга. Это, дарэчы, той самы кароль, у якога Скарына, значыць, служыў, ну, паводле меркаванню адных там даследчыкаў, там вакол Скарыны заўсёды ўсё спрэчнае, вось, але той, у якога ён нібыта быў садоўнікам, так, у Празе. Дык вось, гэты самы Габсбург, так, ён быў як бы першы прадстаўнік Габсбургскай дынастыі на чэшскім троне. І Кліма піша, а паколькі ён першы прадстаўнік цяперашняй дынастыі, то для кожнага чэха-патрыёта ён проста як бы абсалютна негатыўная гістарычная постаць. Вось. То бок, як ён там найбольш ненавідзены, да? Найбольш ненавісны, таму што першы з Габсбургаў. То бок, па ідэі, так, як бы пасыл такі, што чэшскі патрыёт абавязаны Габсбургаў ненавідзець. Ну, і вось у гэтай кнізе не толькі гэты тэкст разам з іншымі, але апошні, натуральна, яго і выгналі. Вось, але і пратаколы, значыць, вот этого разбіральніцтва потым дысцыплінарнага, то бок, што з ім рабіць, як бы. Ну, бо гэта лічылася як бы вялікай ідэалагічнай, так сказаць, правінай. Я думаю, што ў краіне Беларусь, напрыклад, сёння таксама шматлікія рэчы бы маглі весці да такіх наступстваў. Вось, але што цікава, з гэтай кніжкі выплывае, што на момант, калі ён это напісаў, ён ужо адбыў адно пакаранне. То бок яму нейкі там ці карцар, ці што тады там было ў такіх школах, проста нейкі, ну, самотная, типа, ізаляцыя, яго паслалі там на 5 гадзін у школе за тое, што ён дазволіў сабе не толькі там нейкі песімізм, так, у школьных сачыненнях, але тое, што ён пра палітыку там наогул згадваў. Вось. І ён штосьці там пісаў пра тое, як там пра Францыю і Нямецчыну, што там вось там Францыя штосьці там падлабуньваецца да Нямецчыны, ну штось такое. А яму адзначылі проста, ну што, гэта у заданні такого не было. Это самае, тады пісаць пра палітыку было в прынцыпе забаронена. То бок там не было крытыкі пакуль ніякай, менавіта Габсбургаў, менавіта Аўстра-Вугоршчыны, але была проста згадка пра нейкую еўрапейскую палітыку тагачасную. І яму там это ўсё перакрэслілі і адправілі яго там, далі яму нейкі дысцыплінарнае вось гэта пакаранне, да? А ён у якасці помсты, таму што, так сказаць, маўчаць не буду, няма чаго губляць, ён, значыць, адразу ж наступнае вот это сачыненне, вось заданне піша пра гэтага імператора Габсбургскага, так. Вось, ён не прачытаў там гэтых чэшскіх гісторыкаў, якія яго відавочна там хвалілі там, вось, а ён якраз яго там назваў вось гэтым самым ненавісным для чэха-патрыёта. І яны, так сказаць, пастанавілі, што ўсё кшталту. Ён хоць там і добра вучыўся, і там пішуць якраз менавіта смерць маці вельмі шмат паўплывала, таму што маці ўжо там не магла там ім займацца, ён застаўся толькі там ужо фактычна з бацькам, а бацька на яго дрэнна ўплывае. Чаму? Таму што бацька там палітычны актывіст, можна сказаць. Вось, які выпісвае чэшскія газеты патрыятычныя, там, нацыяналістычныя, у якіх там вось такія меркаванні пра Габсбургаў на кожнай старонцы. Вось, і малады Кліма, а ён сам, дарэчы, гэтым тлумачыць у пратаколе. Вось, на гэтым допыце перад камісіяй, значыць, настаўнікаў. Кажуць, чаму вы так напісалі? А вот я там пад уплывам там бацькі. Ну, вы там прызнаёце, што это было, ну, неправільна? Ён такі, да, я ўсё прызнаю. То бок, ну, там, не Джордана Бруно, можна сказаць. Хлопчык, ён такі, то самае. Разумею наступствы, всё такое, то бок там, як бы, крышачку, што называецца, хвост паціснуў в этой сітуацыі. Але тым не менш яны прынялі рашэнне, што яны яго выганяць са школы вот за гэтае выказванне. Вось. Супраць этого Фердынанда. Вось. Ну, а ён што? Ну, кажа, дзякуй табе, Божа, што я ўжо вось гэтае школьнае свінства, ці як ён там пісаў, это там, якое забівае там чалавека, да, чалавечую індывідуальнасць, вось, што ўрэшце мне дапамаглі з гэтым скончыць, то бок я быў вызвалены. Вось, і
яму што значыць яму забаранілі? Яго выгналі не з усіх навучальных устаноў, это было адна з найвышэйшых як бы так мераў значыць дысцыплінарных, толькі з аўстрыйскіх. Вось. А там як бы імперія дзялілася як бы умоўна на аўстрыйскую навугорскую частку. Вось. Там штосьці цыслятанскія, транслейтанскія, по-моему, лейтанскія, это вось менавіта па Дунаі, здаецца, ішоў ты падзел, вось, можа быць, я памыляюся не зусім дакладна, але факт той, што это існавалі гэтыя дзве часткі. Дык вось з аўстрыйскай паловы, это значыць як бы заходняй паловы імперіі, яго выгналі, то бок яго не маглі прымаць ні ў якія як бы сярэднеадукацыйныя, так, навучальныя установы. Вось. Але заставаліся як бы вугорскія, так, заставалася ўсходняя частка. І такім чынам ён паспрабаваў атрымаць сярэднюю адукацыю там, значыць, як ён пра гэта піша. Паўгода я быў вольны пасля выключэння, так, это недзе ў студзені, у лютым здарылася на пачатку лютага. Паўгода я быў вольны, на наступны год пагадзіўся ганіць за партай Загрэбскай гімназіі, так, Загрэб, так, у Харватыі. Вось. Ніколі яшчэ я не быў так блізка да смерці, як там. Пасля адбыцця аднаго семестру я неадкладна вярнуўся ў Чэхію, пастанавіўшы, што ні ў якой навучальнай установе больш нагі маёй не будзе. І што ніводнай прафесіі я жыццё прысвячаць не збіраюся. Дастаткова было 2-хвіліннай размовы з маім мудрым бацькам, каб мы паразумеліся і ніколі больш не заводзілі гутаркі на гэтую тэму. Вось так. Такім чынам, малады хлопец, фактычна, колькі там 16 гадоў яго выгналі, так, это быў 1895 год, вось ён у той год паспрабаваў вучыцца ў Загрэбе, вытрымаў толькі паўгода, то бок у 1896 ён ужо быў у Чэхіі зноў, у Празе і жыў у бацькі ў Моджанах, то бок ужо не в Домажліцах, так, дзе знаходзілася гімназія, у якой ён вучыўся, з якой яго выгналі. Вось. Што было, так сказаць, у ягонай галаве, да, вот пасля таго, як ён кажа, што спачатку ён там хацеў быць вялікім паэтам, вот, не выйшла. Вот, потым ён апісвае так сваю як бы эвалюцыю тагачасную, значыць, праз 2 гады, тут якраз 16 гадоў, калі вось гэта ўсе гэтыя падзеі адбыліся, мяне была прага здзейсніць вялікі анархісцкі, нігілісцкі ўчынак. Ну, у пэўным сэнсе это атрымалася, так? Праз некалькі месяцаў зрабіць у гэтым жыцці як мага больш геніяльнага ў двукосі. Прыблізна ў шопенгауэраўскім разуменні. Праз 2 гады стаць у поўным сэнсе Напалеонам. Ну, ён просто вельмі абагаўляў Напалеона, вот, як чалавека сілы і волі, так сказаць. Да. Праз пару месяцаў стаць сінтэзам Напалеона і Ніцшэ, генія ўчынку і генія думкі. То бок, прысвяціць сябе імператарскай дзейнасці, аплікаванай на мысленне. Стаць найбольш складаным, найвышэйшым з людзей. І гэтак далей у новых і новых мадыфікацыях. То бок, вось гэтае адчуванне ўласнай выключнасці, якое ён потым, в прынцыпе, як бы і крытыкуе, пераглядае, яно яму было ўласцівае, і вось ён ўсё так спрабаваў і рваўся быць вот найвялікшым, найлепшым, там, ці то паэтам, ці то яшчэ кімсьці, ці там геніем таго, геніем сяго. Значыць, ну, я думаю, што многім людзям это абсалютна знаёмае, вось, і тыповае для падлеткаў, ну, некаторым шанцуе, што вось яны, зноў жа ў двукосі шанцуе, што яны вот застаюцца вось як бы верныя сваёй там першапачатковай мэце, вот хтосьці сабе там скажа, ці яму хтосьці там у галаву, так сказаць, ідэю падкіне, што вот трэба быць там, не ведаю, там найвялікшым паэтам, вот, і вот потым чалавек всё жыццё гэтым і займаецца. Вось, а некаму шанцуе болей, і вот у кагосьці болей фантазіі, як у Клімы. І ён, значит, ну, натуральна, ніякім Напалеонам там не стаў, это самае, палітыку ён, в прынцыпе, не лез, вось, але вось гэта, ну, ўсё засталося вот у гэтых анархісцкіх, як бы, учынках, так, раскідванні там улётак і ламанні крыжоў і вбіцці вокон, так, пры гэтым засталося, але, як бы, што тычыцца мыслення, то, вядома, гэта ягоная амбіцыя быць там найвялікшы, так сказаць, імператар думкі, да, там, яна, натуральна,
у яго засталася. Вось. Значыць, што было далей? Значыць, мы цяпер у 1996 годзе, так? Прайшло 2 гады ўжо фактычна з моманту яго выключэння з гімназіі. Як толькі мне споўнілася 18 гадоў, я дасягнуў паўналецця і атрымаў невялічкую спадчыну па маці і сястры. Я падлічыў, што змагу прыстойна жыць на яе 8 гадоў. На год памыліўся. І ў 21 год, это значит 1999, ад бацькі сышоў. Разам з ягонай другой жонкай, 24-гадовай маладзіцай, якая, вядома ж, не магла паразумецца з ім 60-гадовым. Гэта проста як бы анекдотычны выпадак. Да сёння невядома, і мне здаецца, прынамсі, мне невядома, можа быць, я не настолькі у гэтыя ўжо дэталі заглыбляўся, но мне здаецца, што все-таки адносіны паміж імі былі чыста сяброўскія. Таму што яна неўзабаве выйшла замуж, там іх і так далей. Вось маладая бацькава жонка, 24-гадовая, вось, а ён быў, ім было 21, і канечне, яны разумелі адзін аднаго лепей. Гэта не значыць, што яны там нешта мелі між сабою, але факт той, што вось яны пастанавілі ў дваіх сысці ад этого старога бацькі, і вельмі цікавы эпізод, я б сказаў. Ідём далей. Значыць, да сваіх 26 гадоў я пачаргова жыў у Плзені, Айзенштайне, Цюрыху, Тырольскім Ляндыку. Паколькі бацькава жонка забяспечвала дом усім неабходным, у мяне зусім не было патрэбы сустракацца з людзьмі. Значыць, я называю бацькава жонка, то бок ягоная мачыха. 24-гадовая, на 3 гады старэйшая мачыха. Яна забяспечвала дом усім неабходным. Якім чынам, не ведаем. Я, прынамсі, не ведаю. Вось, магчыма, там працавала нідзе. Вось, магчыма, сама нейкія мела свае грошы. Дык вось, у яго, значыць, зусім не было патрэбы сустракацца з людзьмі. Маімі адзінымі каханымі сяброўкамі былі сціжмы котак. Што мне з бачных воку стварэнняў, значыць, рэальных бачных воку стварэнняў падабаецца найболей, дык гэта горы, хмары, коткі. І таксама, відаць, усё-такі жанчыны. Маёй галоўнай дзейнасцю ў пару, калі астатнія звычайна катуюць сябе іспытамі і пачаткам кар'еры, былі вечныя шпацыры па зарасцях, пошук німфаў і галюцынацыйных замкаў, ляжанне голым у мху і снезе, ды страшныя сутычкі з Богам, якому закарцела жыць і чуйнаваць, як чалавек. Маецца на ўвазе з самім сабою. Вось гэтыя сутычкі і спрэчкі і змагання, вось гэта з уласным мысленнем, так сказаць. То бок, мы бачым, што галоўны ўплыў на яго ў той час, вось калі ён там бадзяўся па Аўстра-Вугоршчыне і Швейцарыі, па Альпах, так сказаць, это быў натуральна Ніцшэ. Вось па слядах, так сказаць, Ніцшэ, можна сказаць, ён пайшоў, і Шопенгауэр. Як бы бясспрэчна, абсалютна два аўтары, якія кліму сфармавалі. Некаторыя нават несправядліва лічаць, што проста кліма — это проста эпігон там Ніцшэ. Это абсалютна не так. Вось, хай сабе немцы думаюць, што хочуць з гэтай нагоды. То бок, негледзячы на ўвесь уплыў, все-таки кліма здолеў вырасці ў арыгінальнага вельмі мысляра. Значыць, што ён піша далей? Там, у Тыролі, я пастанавіў апублікаваць у скарочаным выглядзе галоўныя вынікі свайго папярэдняга мыслення. Перадусім з фінансавых прычынаў. Насуперак свайму прынцыпу, вядомаму яшчэ да сакратаўскім філозафам, а сёння парадаксальнаму, жыць выключна дзеля самаўдасканалення. А ў старасці, пры нагодзе, паведаміць чалавецтву ў адным адзіным творы вынік свайго жыцця. Бок, это ён лічыць сваім прынцыпам, так? Жыць дзеля самаўдасканалення. Бок, займацца філазофіяй як чымсьці як бы практычным у першую чаргу, а ўжо ў другую як нейкімі, так сказаць, зафіксаванымі на паперы развагамі, так, для іншых. Вось. Так што, значит, я пераехаў на Сміхаў, дзе напісаў «Свет як свядомасць і нішто», это назва, у 26 гадоў. Такім чынам, у 1904 годзе
І ён пераязджае на Сміхаў. Сміхаў — это частка Прагі. Вось у гэтай вуліцы ёсць і шыльда мемарыяльная сёння, што менавіта там Кліма напісаў свой першы, лічыцца як бы, ну, філазофскі, то дакладна твор. Вось, і, магчыма, нават самы значны. Свет як свядомасць і нішто ў 1904 годзе ва ўзросце 26 гадоў. Ранавата, можна сказаць, да? для того, каб падводзіць высновы жыцця. Тым не менш, калі вы глянеце на эту кнігу, ось, вы будете просто вот агаломшаны. Я калі чытаў яе першы раз, я просто не мог поверыць, што это сапраўды напісаў, ну, настолькі малады чалавек. Не таму, што там як бы, не таму, што маладыя людзі там не здольныя там да нейкіх геніяльных думак. Не, наадварот. Але яна напісана настолькі сістэматычна, вось, ну, як реально, як трактат. Да? Ну, не ведаю, калі вы чыталі там Шопенгауэра, вы ведаеце, як структураваны Шопенгауэр, як ён там лягічна, тэматычна это ўсё будуе. Да? Ось. Ну, ён як бы пісаў, дапаўняў ўсё жыццё, ён это ўсё прадумываў, вот эту всю структуру. Вось. У Клімы это просто вот невераходна, як бы, што тычыцца структуры. Да? Там першы раздзел, значит, усеагульнае, ось, другі, як бы, шчыгульнае, значит, канкрэтнае, ось. А конкретно там, в свою чергу, подзяляецца на чалавека, прырода, чалавек, грамадства. Як бы, все. І это невялікая кніга, насамрэч, ну, паводле зместу вялікая, але не паводле аб'ёму. І просто, як бы, ну, мяне это просто ўразіла. І сам стыль, і тым, што, ну, калі меркаваць з таго, што ён быў такі тады анархіст, можна сказаць, да, і такі ніцшеанец, і ўсё яму было да аднаго месца, то здавалася б, што стыль ягоны павінен быць такі, ну, такі непрычасаны, такі вось хаатычны. Ну, ён там месцамі такі і ёсць, але пры гэтым ён вельмі лягічны, вельмі строгі, і нягледзячы на тое, што ён там абвяргае логіку, як бы саму патрэбу яе, да, і як бы, але гэта ён робіць вельмі, так сказаць, лягічна, паслядоўна і просто, ну, вот, гарманічна, так сказать, бліскуча, да, калі вот вы бачыце просто нейкую архітэктуру, да, вось, увасобленую ў камні музыку, да, камені, то вось такое ўражанне ў мяне было у першы раз ад гэтай кнігі Клімавай. Вот. Ну вот мы зараз я паспрабуем крышачку разабраць, прынамсі тое, што тычыцца вось гэтай часткі першай всеагульнай, якая вось утрымлівае як бы асновы ягонай метафізікі, як бы тагачаснай. Вось. І як бы Кліма на працягу жыцця не моцна як бы змяняўся, да, там нюансы мяняліся, падыходы там нейкія вось пад розным вуглом ён глядзеў на тую самую як бы тэматыку. Вось, але як ён казаў, што мяняць свае меркаванні могуць толькі моцныя асобы, так, моцныя характары. Так вось ён сваіх меркаванняў асабліва не мяняў. Вот. Наколькі гэта дае нам падставу меркаваць пра яго як пра асобу, цяжка сказаць, але як бы ягонае развіццё это такое як бы, ну, умоўнае, яно такое дыялектычнае, это як бы развіццё і не развіццё адначасова. Бок ён увесь час вяртаецца вось да таго, што напісаў у самым першым этом сваім вершы, самай першай публікацыі «Авераізм». Так? Вось, можна сказаць. А можна і па-іншаму сказаць, але не будзем забегаць наперад. Так? Так вось, сама назва, да? Свет як свядомасць і нішто. Да? Ужо гэта нам, так сказаць, нас буддыстаў павінна парадаваць, таму што як бы, ну, як бы тое, што свет это толькі свядомасць, да, і больш нічога, это, в прынцыпе, адзін з пастулатаў Магаянавай школы йогачара, пра якую мы шмат казалі у стріме пра дэбаты ў Лхасе, пра так званых мандарынаў і крутых. Вось. Дык Кліма тут адназначна выступае як круты, так званы, як бы махіян, які як бы абвяргае патрэбу ўсяго папярэдняга, да, там як бы досведу, і просто як бы вяргае всю саму па сабе рэальнасць, так сказаць, і гэтак далей. Ну, мы это зараз убачым, да. Вось. Фактычна адразу сама назва нам павінна сказаць, што як бы мы, ну, яна як бы фактычна як пародыя гучыць на Шопенгауэра, да. Свет як воля і ўяўленне. Значыць, і як бы яна ёсць сама па сабе палемікай з Шопенгауэрам у значнай ступені. Вось. Ён гаворыць, сутнасць як бы, да, этой палемікі, то бок, што такое свядомасць? Свядомасць это ёсць тая самая уява, то, што называецца Шопенгауэр уяўленнем ці уявай, так?
Ось форштелунг. Значить, а волю шопенгауровскую, эту несвядомую, такую сляпую волю, да, вось гэтую неабходнасць, Кліма рэдукуе на нішто. Ось, і кажа, што яна проста не існуе. То бок мы тут бачым нішто не ў буддыйскім сэнсе ні ў якім разе, да? Ну, у буддыйскім сэнсе нішто як бы і няма, да? Это вот еўрапейская інтэрпрэтацыя, як бы пустэча, да, мусіла б быць у буддыйскім сэнсе правільна. Вось, то бок нішто это просто вот такі ягоны калямбуршчык, як нуль, да? То есть, як бы, што такое свет, это свядомасць, і все, і нішто, і нічога больш, нічога апрача. Вось, штосьці абсалютна неістотнае, так сказать, няіснае і адсутнае, можна сказаць, да? То бок фактычна назва магла б гучаць, да? Свет гэта свядомасць, да? Ну, вот, але паколькі ён хацеў пасцібацца Шопенгауэра, то ён выбраў менавіта такую назву свет як уведомі аніц. Свет як свядомасці нешта. Вот. Дык вот атрымліваецца, што а дзе воля дзелася, да, шопенгауэровская, то есть засталося толькі ўяўленне, толькі свядомасць, а дзе воля? А воля это частка свядомасці, вот, і ўяўлення. Зусім не наадварот, да? Значыць, гэта свядомасць у Клімы стаіць на першым месцы, так, а ў Шопенгауэра на першым месцы стаіць вот гэтая воля неўсвядомленая, да? То бок у Шопенгауэра воля, вот эта вот сляпая, про якую мы казалі, это як аб'ект сам па сабе, да, на якую увесь час натыкаецца. То вот гэта інстынкты, да, якія прамаўляюць чалавеку. Вось. А у Ніцше, у Клімы, прыбачце, разуменне волі ніцшеанскае якраз. То бок воля гэта як праява суб'екта, да, менавіта свядомасці. То есть у ёй ёсць інтэнцыя, яна не сляпая там і якой трэба падпарадкоўвацца, да, не нейкая там універсальная аб'ектыўная дадзенасць, а менавіта праява суб'ектнасці, да. Значыць, напісаўся тут па знаку, што у Гегеля такі дыялектычны сінтэз, да, можна сказаць, да, свабода ўсвядомленая неабходнасць. Гэта Кліма ведаў таксама. Вось ён там пра Гегеля згадвае, то бок, як бы, ну, это адна з магчымасцяў, што рабіць з гэтай неабходнасцю, то бок з гэтай воляй, да, сляпой, якая там дыктуе. Вось, ну, значыць, проста усвядоміць, што іначай немагчыма, што это неабходна, і тады як бы падпарадкавацца ўжо як бы свабодна, як бы з уласнай волі падпарадкавацца вось гэтай волі аб'ектыўнай, так, ўжо, так сказаць, як суб'ект. Лічыць Гегель, але Кліма з гэтым не згодны, відавочна, ён як бы лічыць, што этого мала, што нейкага усведамлення, неабходнасці падпарадкавацца, што это вось это арабская вось гэтая мараль, вось, і што наадварот, фактычна мэта ягонага жыцця это падпарадкаваць, так сказаць, мыслі, падпарадкаваць духу, менавіта матэрыю, так, перамога духа над матэрыяй, кажуць, падпарадкаваць гэтую волю, ці ён кажа чэрава, да, ці кішкі падпарадкаваць менавіта духу і мысленню. Вось, это неаднаразова ён это паўтарае, як сваю галоўную мэту у пазнейшых потым допісах людзям, лістах і так далей. Вось, значыць, так, это ягоная мэта, так, то бок падпарадкаваць аб'ект суб'екту, волю шопенгауэрскую падпарадкаваць уяве, значыць, усталяваць уладу суб'екту над сабой, так. Ну, вось гэтую самую аўтаркію, так, вядомую. З гледзяча Клімы, вось гэтая поўная ўлада над сабой, яна і ёсць менавіта боскасцю. Это ўжо як бы звышчалавечая, да, вот калі па Ніцше казаць, уласцівасць, вось што толькі звышчалавек і той, хто стаў Богам, ён здольны на такое. О, дарагія сябры, я тут звярну увагу на адну прикольную штуку, што у мяне чамусьці не падзараджаецца комп. Калі бы я этого не заўважыў, зараз бы наш стрим скончыўся. Я просто ў яго выпадкова зусім не той шнур уставіў.
О, сёння это будзе стрым просто поўны тэхнічных накладак. Это ўсё чаму? Таму што рэгулярнасць. Ну, але ж як бы паўзы таксама часам карысна рабіць, так? Ось, дык працягну, так, што хацеў сказаць, што вось бачыце, фактычна ўжо ў самой назве, як удала ён яе выбраў, то бок ягоная. Ну-ка, а зараз? Так, зараз мы падключыліся. Стрым працягваецца. Нічога страшного не адбываецца. Ну, дзякуй табе, Будда, Кліма, Божа, Вішну, Крышна і ўсе астатнія. Так. Пра што мы казалі? Мы казалі пра тое, што ўжо, так сказаць, у самой назве яму ўдалося вось так вот сваю філасофскую праграму адлюстраваць, то бок назва даволі удала, значыць, абраная. Вот, улада над сабой. Это што значыць над сабою? Ну, раз свет — это свядомасць у першую чаргу, і больш нічога, это значыць улада над сваёй мыслю. Вось гэта тое, мы вяртаемся да ягонага вось гэтага, да гэтай праграмы, значыць, змушаць сябе думаць пра няўяўнае, так, і паколькі я ўсемагутны, то для маёй мыслі няма нічога немагчымага, няма ніякіх абмежаванняў, так. А мысль моя, вось, яна падпарадкоўваецца маёй волі, так. Это адзін з аднакляснікаў зноў жа Клімы, Гёльц такі, ён згадваў, што Кліма яго яшчэ ў школе, сказаць, гімназіі пераконваў да выключэння яшчэ, так. Вось, калі ему было 14-15 гадоў, он пераконваў, што, ну, сіла волі — гэта ўсё, і проста, што сілай волі чалавек можа нават прымусіць сябе разумець кнігу, напісаную на мове, якой ён не ведае. То бок адкрываеш проста, і вот сілай волі настолькі, так сказаць, магутна просто пранікаеш, ну, вот просто як AI, як штучная інтэлігенцыя. Вось, і дэшыфруеш проста гэта ўсё. Ну, это, сябры, было вось якіх там 100 гадоў таму усяго, да, з нечым. Вось, не так і даўно, то бок не мінула і, скажем так, мінула стагоддзе з нечым. І, значыць, чалавек гэтай магчымасці, власна кажучы, як бы дасягнуў, але дасягнуў на грунце менавіта як бы штучнага інтэлекта, а не сілай волі, да? Як думаў Ладзіслаў Кліма. Вось, але як бы воля гэта для яго ўсё, так. Воля над сабою, воля над як бы дамінаванне, так, улада над сваёй мысляй. Вось, то бок, а той, хто ўладарыць як бы над мыслю, той уладарыць светам, фактычна над светам, ну, прынамсі над сваім, так сказаць, суб'ектыўным светам. Ну, што гэта нам нагадвае? Так, абсолютно слушна, это нам нагадвае буддызм, прычым не столькі, напэўна, класічны буддызм, колькі махаянавы буддызм, які сапраўды як бы абвяшчае, это школа Йогачара, да, абвяшчае свет, як бы, што это просто, як бы, як і Кліма, што свет — это просто ўява, просто мысль. Вось, всё ёсць ілюзіяй, вот. І такім чынам разуменне гэтага, так, разуменне пустэчы, вось гэтай чыстай сутнасці мыслі, яно павінна прывесці чалавека да нірваны, ну, да вызвалення. Вось, то бок мы бачым першую вельмі выразную і невыпадковую паралель, так. Значыць, наконт вось этого дамінавання над светам, да, у пазнейшым адным творе сваім, які мы таксама будзем разбіраць, ён піша: няма найменшага зруху атаму, які не быў бы выкліканы воляй, адзіна і толькі ёю. Той, у каго яе няма, шукае прычыны ў чымсьці іншым, у чымсьці па-за сабой, у прыродзе і Богу. То бок, настолькі варта, да, камандаваць сабою і сваёй воляй, што проста вот на ўзроўні атаму, так, гэтым всем кіраваць. Тое, што ён прыпісвае наяўнасць волі прыродзе Богу, это, в прынцыпе, мы убачылі яшчэ ў гэтым вершы Авераес, так. Это не нейкая знешняя боская воля, якая прысутная, тым не менш, ва ўсіх целах аднолькава. Вось, вот это вот фактычна канцэпцыя, да, Атман-Брахман, да, да якой мы таксама яшчэ вернемся, і Кліма сам вяртаўся потым. Окей, значыць,
паспрабуем прачытаць, значыць, першую вось гэтую усеагульную метафізічную як бы частку тэксту, там такімі вот ужо буддыйскімі вачыма, да, як гэтым разам, значыць. Адразу бачым шэраг іншых паралеляў, ось, якія могуць нас і натхніць, да, па-свойму. Значыць, адразу ў першым раздзеле, ось, там 24 раздзелы ў гэтай першай частцы. Ось, в першым раздзеле ён сцвярджае, што всякая філасофія ёсць бессэнсоўнай. Абсалютна. Ось, і што не мае сэнсу ёй займацца. Ось. Філасофія — это ніякі не пошук праўды. Філасофія — это апрыёры, в прынцыпе, хлусня, супярэчнасць, ніякіх крытэрыяў праўдзівасці не існуе. Вот. І што, в прынцыпе, это все такая просто вот гульня. Вот. І не трэба да яе сур'ёзна ставіцца. Ого! Гэта, канешне, нагадвае нам, ну, камусьці Борхеса, які казаў, што всякая філасофія ёсць просто адзін з жанраў ці там кшталтаў фантастычнай літаратуры. Вось, а камусьці можа нагадаць Нагарджуну, які, ў прынцыпе, у сваёй вот этой муламад'яме карыкі, ці карыцы, правильней казаць, значыць, у гутарцы, значыць, пра асновы сярэдзіннага шляху, ён фактычна палемізуе з асноўнымі тагачаснымі філасофскімі школамі, вось, і супрацьлеглымі паводле сваіх перакананняў, вось, але аднолькава разбівае як адну, так і другую, фактычна пакідаючы іх просто, ну, вот, без всякіх аргументаў. То бок, фактычна даказваючы тое самае, што філасофія як такая, ў прынцыпе, якая кіруецца вось мысленнем, логікай і так далей, яна просто настолькі супярэчлівая, што, ў прынцыпе, яна не здольная нічога не даказаць, не пераканаць нікога, так, вось, ні неяк абгрунтаваць, скажем так, свой raison d'être, просто навошта яна патрэбна. Вось. Это адно з магчымых прачытанняў Нагарджуны. Я не кажу, што гэта просто галоўнае, мейнстрімавае, і вот, але ёсць і такія меркаванні, што Нагарджуна быў такім просто сафістам свайго кшталту, якому просто было па кайфу просто вось здзеквацца з тагачасных філосафаў, як буддыйскіх, дарэчы, так і не буддыйскіх. А вось пытанне, якім чынам ён тады стаў заснавальнікам школы буддыйскай філасофіі Мад'ямака, да, калі ён так лічыў. Вось, ну, Нагарджуны ёсць і іншыя творы, на шчасце, але як бы сапраўды над Муламад'ямака карыкай як бы асобнымі пасажамі б'юцца найлепшыя розумы, да, так сказаць, даволі доўга. Значыць, у тым жа раздзеле Кліма, там, дзе ён кажа, што няма крытэрыяў праўдзівасці, адразу атакуе логіку. І кажа, што у прынцыпе у духу Шопенгауэра, тут трэба сказаць, бо Шопенгауэр таксама пра гэта піша, што, маўляў, вучыць чалавека фармальнай логіцы — это тое самае, як вучыць бабра, значыць, будаваць гачі, да? Што это ў гэтым няма ніякай патрэбы, таму што як бы логіка, яна як бы уласцівая мыслі самой па сабе. Вот. А Кліма, значыць, называе вось гэтую штучную логіку, менавіта акадэмічную, навуковую логіку, да, ці там, не ведаю, фармальную ці любую іншую, але просто вось логіку навукі і філасофіі, значыць, называе яе хваравітай, збачэнствам, што яна паходзіць просто з празмернай любові да парадку, а ў мысленні, маўляў, так, ніякай любові да парадку быць не можа, таму што мысленне — гэта хаос, і таму просто логіка ў мысленні альбо прысутная натуральна, вось, альбо яе просто, ну, няма сэнсу туды як бы неяк штучна прышчапляць. Вось, што адразу натуральна робіць Кліму, ну, такім просто патрыярхам усіх кантынентальных філосафаў постмадэрнісцкіх, так, вось, французскіх і нямецкіх пераважна. Тым часам, як ён адмаўляе вось гэтую такую строгую логіку тагачаснай філасофіі, не ведаю, там пазітывісткай, сёння, напэўна, аналітычнай і гэтак далей, гэтак далей. Вось. То бок для яго это, ну, натуральна, ён вучэ Ніцшэ, то бок для яго гэта, так сказаць, усё вот это акадэмічнае, такое вельмі нуднае, і няма дзіва, да, мы можам яго ў гэтым зразумець. Вось, ну, там, значыць, тое, што ён пра навукоўца думае, наогул тут лишь не казаць. І гэта ўсё яшчэ мы ў першым раздзеле, а там раздзелы караценькія, то есть ён там это на працягу адной старонкі. То есть настолькі канцэнтраваны тэкст, настолькі ён поўны як бы
сэнсу, што як бы зачитывать я его не буду, потому что я его ніколі не перакладаў, а не паспеў я перакласці ўрыўкі, так, асобныя фразы толькі. Вось самыя такія яскравыя, таму буду пераказваць ужо, прашу прабачэння, раз такое дело. Значыць, другі раздзел, значыць, яны без назвы ідуць, или я іх так для сябе пазначыў, каб лепш зарыентавацца. Значыць, другі раздзел, ён тычыцца праўды, да? Значыць, там адразу абяшчаецца, што пошукі праўды — это полное глупство. Ось. Чаму? Не толькі таму, што праўды няма. Вось, значыць, яшчэ і таму, што, в прынцыпе, праўда, як ён кажа, это не самае каштоўнае. То бок, вот это перакананне, значыць, рацыянальнае, што веданне праўды нас там вызваляе, ну, яно як бы не толькі заходняе, это, в прынцыпе, і буддыйскае перакананне, там просто пытанне у чым хто якую праўду, так сказаць, для сябе, як яе ўспрымае, там, фармулюе і так далей. Але, в прынцыпе, праўда — это каштоўная рэч. Вось, это дхарма. Ось, то бок, як бы, ну, з гледзяшча буддызму, не, з гледзяшча кліма это все фігня. Значыць, ёсць больш важныя рэчы, там, напрыклад, там забава, як ён кажа, альбо там, не ведаю, там нейкае выжыванне, там і гэтак далей. Вось, то бок, ну, умоўна кажучы, да, калі хлусня, яна больш забаўная, то чаму і не. Такі постмадэрнізм зноў жа, так, avant l'être. Калі хлусня дапамагае нам выжыць, значыць, мы будзем сабе хлусіць. Ну, это такое, ну, цалкам у духу вось ніцшанскай як бы пераацэнкі каштоўнасцю, по-моему. Магу памыляцца. Вот. Таксама ён там піша, што праўда адначасова з неабходнасцю, праўда ёсць адначасова праўда і хлуснёй, ну зноў жа няма крытэраў. То есть, ну, любы, вот без увагі да всякай логікі, просто любы вырак, ён адначасова хлуслівы і адначасова праўдзівы. Вот. То бок, ну, тое, што ён там на нейкім узроўні можа камусьці здавацца праўдзівым, это ўсё ілюзія, маўляў. Вось. Ну што ж, раздзел 3. У чым, значыць, палягае сэнс філазофіі? Вось. Як мы ўжо казалі, сэнс філазофіі, як бы, ну, і занятку філазофіі — это ў тым, каб кантраляваць сябе і, значыць, кіраваць, як ён кажа, сваімі жарсцямі і так званымі творчымі станамі. Ось, да, вось гэтымі эмоцыямі перабольшаны. Ну, да гэтага мы яшчэ вернемся, насамрэч, таму што, як бы, многія сапраўды ў той час, там, не ведаю, Мінскі там сваім тым экстазам, вось, і Крапоткін тады вось гэтымі жарсцямі, так сказаць, яны бачылі ў гэтым якраз і сюррэалісты, пра якіх мы казалі ў стрыме пра сюррэалізм і буддызм, это асноўнае адрозненне ад сюррэалістаў ад буддыстаў, значыць, у тым, што яны надаюць вот менавіта моцным гэтым жарсцям, пачуццям, памкненням вялікую вагу. Вось, у гэтым сэнсе кліма нашмат бліжэйшы да буддызму, якраз у тым памкненні, як сказаць, пакінуць гэта пад кантролем, пад уладай, так? Вось. 4 раздзел, можна, значыць, яго назваць як бы антырацыянальным, то бок там антырацыяналізм ягоны, да? То есть ён, значыць, наогул пра заняткі, значыць, мысленнем філазофіі піша, в прынцыпе, наступнае, што развага калечыць і аслабляе думкі. Вот. То есть, ну, тут ён мае на ўвазе нейкую такую развагу, вось якраз лягічную, там, аналітычную, нейкую там паслядоўную. Вот. Ну, то, што развага аслабляе думкі, гэта тэза як бы сюррэалісцкая па факце. Вот. То бок Андрэ Бретон, ён казаў менавіта гэта, што проста думка нараджаецца проста ўжо цалкам гатовай. Вось, і калі вы далей спрабуеце яе там, не ведаю, развіваць, альбо аналізаваць, альбо нават на паперы па-іншаму фармуляваць, вы ўжо, в прынцыпе, яе забіваеце, да, як бы аслабляеце, і то бок менавіта адтуль і любоў сюррэалістаў да гэтых вось фразаў спантанных, якія з'яўляліся, так, самі па сабе ў іхным уяўленні, і яны іх імкнуліся як мага хутчэй занатаваць. Тое самае думаў крышачку раней, гадкоў так на 10-15 раней за Бретона, думаў і напісаў Владзіслаў Кліма. Владзіслаў Кліма быў на 20 гадоў старэйшы за Андрэ Бретона. Вось, такім чынам, то бок Бретону там было яшчэ там 5-6 гадоў, а Кліма вось ужо выдаў эту кнігу сваю. Вось, протасюррэалісцкую, можна сказаць. Іррацыянальную і антырацыянальную. Значыць, ён там такія фразы кажа, што мозг атупелы за лішняй рэфлексіяй. Вот, жывая. Ну, это зноў жа. Тое, што мозг атупелы за лішняй рэфлексіяй, это зноў жа нас адсылае да стрыму пра дэбаты ў Лхасе, так? Это якраз
тое, у чым абвінавачвалі дзен-буддыстаў, абвінавачвалі, значыць, класічныя прадстаўнікі махаяны, казалі просто, ну вы ж калі вот не будете ні пра што думаць просто ў этой сваёй медытацыі, вы ж там просто, ну як камні там атупелыя. А дзен-буддысты, ну так это ж круто. Так яно і трэба, як бы, таму што рэфлексія забівае, так сказаць, чыстую мысль. Вось, рэфлексія ад д'ябла, так сказаць. Тое самае фактычна лічыць Кліма. Вот. Ну, прынамсі тут. Вот. Значит, таксама там абвінавачвае філёзафы, якія імкнуцца выглядаць вельмі разумнымі і схаваць сваю дурасць, як ён піша, яны так робяць з фанабэрыі. То есть ім сорамна, як бы, паказаць, што яны, як бы, ну, абмежаваны, там могуць памыляцца, там яшчэ штосьці, яны вот спрабуюць, так сказаць, ува ўсім это самае мець праўду, як ён па-чэшску это гучыць, да, што мець праўду, это, як мы уже казалі, не самае каштоўнае, то бок не трэба саромецца сваіх памылак у тым ліку, да. Вось, ну, цікава, да? Вот, і там жа ён выступае за фрагментарны спосаб мыслення, дэзульторны спосаб чытання і афарыстычны спосаб пісання. Вось. Ну, гэта, напэўна, фраза, якую я магу цалкам падпісаць, вось, прынамсі, што тычыцца літаратуры, не ведаю, як філазофіі, але у мяне ўсё бліжэй да гэтага ідзе, і ўжо, як бы, даўно, можна сказаць, прыйшло. Я толькі вот спыніўся над словом дэзульторны, думаю, што это за дэзульторны спосаб чытання. В ангельскай мове, это лацінізм, в ангельскай мове ёсць это слово, desultory, это паходзіць ад рымскіх, зноў жа, рымскі цырк, і там, дзе калі скакалі з аднаго каня на другі, вось гэтыя вось акрабаты, эквілібрысты, вось, это вот пераскоквальны такі спосаб чытання, уяўляючы. І дачка чытае нейкі комікс, і там ён так напісаны, усе якраз там наўмысна, як бы, пераскоквае, там трэба нешта вырашаць, нейкую задачу, і там просто пераскоквае з адной старонкі на другую, так неўпарадкавана з аднаго вось гэтага вакенца у нейкі там у канцы кнігі, і увесь час. Думаю, што это мне нагадвае? Ну, это нагадвае Картасара, так? Это вот Ражуэла, это самы ягоны славуты раман па-расейску «Игра в классики». Вось, таксама вот эта игра скачкі. Вось Картасар быў вялікім не толькі паслядоўнікам сюррэалізму, а вялікім такім прапагатарам менавіта вось такога падыходу да чытання. То бок не тое, што ты вот ад А да Б вось пачынаеш і чытаеш. Вось, а менавіта, што чытач павінен творча, так сказаць, працаваць з тэкстам, вось, нелінейна і гэтак далей. Дык вось тое самае нашмат раней практыкаваў і выказваў Владзіслаў Кліма. Вось, то бок мы бачым яго такога, не то, як ён там лічыцца, што там зорка чэшскага мадэрну, тут, ну, постфактум ужо пасмяротна, да, а можа быць нават і постмадэрну, вось, калі так падумаць, да? Прынамсі, што ён кажа у 5 раздзеле. У 5 раздзеле ён кажа: задача філазофіі разабраць як мага падрабязней наше аблуднае мысленне. Разабраць маецца на ўвазе, ну, фактычна, ідэальна сказаць, дэканструяваць. Вот. Зноў жа такая авантлер постмадэрная рыса, і зноў жа падабенства з Нагарджунам, які, ў прынцыпе, гэтым самым крытычнай дэканструкцыяй мыслення свайго часу і займаўся, так? В прынцыпе, тое, чым займаецца крытычнай дэканструкцыяй, чым займаецца, в прынцыпе, буддызм як сам па сабе. Вось. Неверагодныя падабенствы, в прынцыпе, яны, як бы, з майго гледжання, абсолютна не выпадковыя, таму што яны, як бы, Кліма мысліць сістэматычна, вось, і гэтак жа буддызм таксама сістэматычны, і гэтыя дзве карціны свету, яны між сабою збліжаюцца, і такім чынам мы находзім падабенства ў самых розных, як бы, аспектах гэта ўсяго. Дык вось, невыпадкова Кліма піша пра нейкае, значыць, двайное пазнанне. Адкуль ён это мог узяць, як ён да этого прыйшоў, не ведаю, не магу сказаць, што існуе, значыць, пазнанне лягічнае, рацыянальнае, якое заснаванае вось на гэтай, так сказаць, прычынна-выніковай сувязі, на каўзальнасці, так? Каўзальнае пазнанне. Ён яго называе жывёльным просто. Это вот не для высокіх духаў, так? Значыць, а павінна быць пазнанне, так сказаць, непасрэднае. Вот. То бок, якому не трэба вот это все лягічныя аналітычныя інструменты. Ну, в прынцыпе, мы можам сказаць, што у буддыйскай філазофіі як бы абодва гэтыя кшталты прызнаюцца легітымнымі.
Вот. Але адно без другога недастатковае. Ось. Мы про это казалі ўжо таксама ў папярэдніх стрымах. То бок у прыватнасці пра мандарынаў і крутых. То бок мандарынаў без крутых не бывае. Вот, таму называецца стрым мандарынаў крутую. То бок як бы логіка, рацыянальнасць вельмі важная з буддыйскага гледзяча, гэтак жа як і непасрэдная як бы інтуітыўнае ці там шляхам досведу эксперыментальнае як бы пазнанне само па сабе. Вот. Кліма ведае пра гэта, як бы ён як бы іх разрознівае, але як бы аддае, ну, такім заходнім шляхам, што называецца, аддае перавагу менавіта нерацыянальнаму, як бы, да, неразумоваму пазнанню. Вот. Фактычна. Хаця пры гэтым это ўсё так лагічна тлумачыць, да? Што ён там сцвярджае? Што, ў прынцыпе, у свеце няма нічога абсурднага. Тое, што нам здаецца абсурдным, толькі здаецца. Заўсёды пры нейкіх умовах там можна уявіць сабе свет, у якім тое ці іншае цверджанне будзе праўдзівым, так? Значыць, усё ў свеце магчымае, вот, і ўсё мае сэнс, так? Это, в прынцыпе, таксама нас набліжае да сюррэалізму, да? Сюррэалісты ў гэтым абсалютна не сумняваліся. Наадварот, яны лічылі, што сэнс менавіта ў гэтым, так? Менавіта ў абсурдным, менавіта у ірацыянальным, несвядомым і падсвядомым і так далей. Так, значыць, найлепшую філазофію тут ён, так сказаць, крышку сам себе супярэчыць, але кажа, што проста, ну, трэба спазнаць экстаз, ну, добра, окей, але мы ўжо казалі, што яго трэба, так сказаць, мець пад кантролем, але проста, што цікава, што ён пра экстаз згадвае. Гэтак жа, як і ягоны крышачку старэйшы, да, калі не памыляюся, сучаснік мінскі, пра якога мы казалі, так ужо. Вось, што ён там цытуе Граббе, нямецкага аўтара, драматурга, так што усе мыслі, да, ці там, ці душы, ці духі, да, чалавекі, яны проста аднаго роду, аднаго кшталту, і тое, чым ёсць адзін, можа стаць кожны. Вот, менавіта кожны. Ну, это зноў жа нагадвае нам Борхеса і нагадвае нам тэорыю пра Татхагата Гарбху, да, пра вось эту чыстую буддаву сутнасць, якая агульная для ўсіх. Вот, то бок гэта такія вось проста рэчы, паралелі, які проста кідаюцца ў вочы, да. Значыць, таксама там ён, значыць, адна з фраз, якая мне падабаецца, што, значыць, трэба рассячы вузел філазофіі нападам з нечаканага боку. Вот. Піша Кліма у свае 26. Ну, то бок у яго перад вачыма прыклад, да, як гэта ўжо зрабіў, ці паспрабаваў зрабіць Ніцшэ. Ну, вось. То бок фактычна сам ён збіраецца займацца тым самым. Ідзём далей. Вып'ем чайку. Далей, 7 раздзел. На фікцыі трываласці і фікцыі каўзальнасці грунтуецца фікцыя праўды. Так, это вот такая популярная выснова. Але што цікава, да? Фікцыя трываласці. Гэта вельмі буддыйская штука, да? Аніцья. То бок зменлівасць усяго. Это вельмі добра, што адзначае гэта Кліма, і невыпадкова ён тут згадвае піраністаў, да? Хто такі паслядоўнікаў Пірона, так, значыць, таго самого, які, значыць, вандраваў нібыта з Александром Македонскім, вось, пра якога мы казалі ў стрыме Беларусі, буддызм, Александрія, вось, другая частка, і які паўплываў, значыць, на грэцкую філазофію вось гэтым скептыцызмам, які нібыта прынёс з Індыі, вось, ад тамтэйшых мудрацоў, у прыватнасці буддыйскіх, так. Значыць, сімптаматычна, так, зноў жа, выпадковага тут, напэўна, няма нічога, да, што калі мы кажам пра нейкі еўрапейскі скептыцызм, мы проста азіраемся назад і вот бачым папярэднікаў Кліма, гэтак жа бачыць сваіх папярэднікаў у піраністах. Значыць, пошук праўды, гэта ўсё неправда, самападман. Значыць, ужо мысліць азначае памыляцца. Ну, вельмі радыкальныя тэзы, якіх ён не прытрымліваўся ўсё жыццё. Вот, але тут ён іх так фармулюе, вот, часам да іх вяртаўся, часам не вяртаўся. Вот, але што ён кажа? Вот мы все адмаўляем філазофію, вот, але мы это робім як бы сродкамі філазофіі, то бок на паперы. Ну,
Все, што было папярэдне, это сапраўды так і было. То бок это вот гэтыя раздзелы, это крытыка менавіта філасофіі, мыслення і гэтак далей. Вось ён кажа, мы гэта ўсё робім на паперы, а трэба гэта рабіць на практыцы. То бок это трэба жыць, да, і сваім прыкладам паказваць, вот што такое сапраўдная філасофія, а што такое вот всякая фігня. Вось, і гэтым ён фактычна і збіраецца займацца ў сваім жыцці. Значыць, так, у 8 раздзеле ён так лёгенька адмаўляе існаванне свету, кажа, што в прынцыпе наш інтэлект, вось, наш розум, наша мысль, як ён піша, это хлус по прафесіі. То есть хлусіць это ягонае, так сказать, тое, што ён умее найлепей, да? Мыслі заўжды нам хлусяць, думкі, да? Нам здаецца, што свет існуе, а это значыць, што нічога насамрэч не існуе. Вось. Вот. То бок свет это ілюзія, да? Свет это свядомасць просто сам по сабе і больш нішто. Больш нічога. Ну, што тут можна сказаць? Што Будашак яму не казаў наогул гэтым не займацца, таму што, якая это розніца? Існуе, не існуе, там это... Вось, з практычнага, менавіта з практычнага гледзяча, это як бы вялікага значэння не мае. Вось. А Кліма, аднак, разважае ўжо як пазнейшы такі буддыст, як махаянавы буддыст, такі спекулятыўны, які ўжо, так сказаць, вось, больш з індыйскай традыцыі, да, як бы натхнёны, чэрпае з індыйскай традыцыі. Вось. І тут мы бачым, што сапраўды такая вот эта логіка, яна ўжо перацікае ў сваю супрацьлегласць, бок ўжо ў софістыку такую, да, што вот раз, значыць, мозг там ці мысль нам хлусіць, значыць, і ў гэтым яна хлусіць, значыць, света няма, не існуе і так далей. Вось, то бок нам здаецца, што нешта існуе. Вось, кажа Кліма. А можа быць, нам толькі здаецца, што нешта. Адным словам, гэта сапраўды ўжо як бы нейкія такія софізмы, але ён сваю пазіцыю знайшоў. Гэта якраз вот аб'ектыўны ідэалізм фактычна. Вось ён будзе яе паслядоўна бараніць. Да? Значыць, сэнсу свету няма, бо няма самога свету. Вось. І калі гэтая ісціна не будзе здавацца людзям вар'яцкай, а яна павінна здавацца людзям вар'яцкай, значыць, яна вар'яцкая. То калі мы все пагодзімся, што сапраўды свету няма і сэнсу няма ніякага ў гэтым, то бок это ісціна. Дык вот, калі мы з гэтым все пагодзімся, это значыць, што гэта ўжо неправда. Бок это значыць, што ў чарговы раз нас розум падманвае. Добра, это все цудоўна, это все гэтыя гульні, як бы, не ведаю, яны могуць забаўляць ці не забаўляць кагосьці да бясконцасці, але ў прынцыпе, што для мяне там, да, як гледзячы буддыйскай філасофіі цікавіць, там зноў жа вот этой паралелі ягонай блізкасці з тым жа самым, напрыклад, Нагарджунам. Да? Адкуль яны бяруцца, я не ведаю, але просто ён не чытаў, як бы, наогул, адна з вялікіх праблем насамрэч Кліма, не толькі Кліма, а многіх заходніх філосафаў. Тое, што вот яны знаходзяць гэты ровар і не да канца, як бы, ведаюць папярэднія традыцыі. То бок ведаюць менавіта заходнюю традыцыю, ведаюць там Шопенгауэра, які, так сказаць, даследаваў буддызм, але самога па сабе буддызму не ведаюць добра, тады, відаць, мала ўсё-такі было яшчэ крыніцаў і так далей, это нам сёння добра разважаць пра гэта. Вось, такім чынам яны сапраўды вымушаны шмат што вынаходзіць зноў. Дык вось гэтак ён вынаходзіць тыя дзве праўды нагарджунаўскія. Вось, рэлятыўную і абсалютную праўду. Можаце сабе ўявіць, да? Вось. Ён кажа, што існуюць як бы дзве праўды. Адна праўда — это агностыка, это то, што мы не ведаем нічога, вот это абсалютная праўда. Гэта вельмі па-нагарджунаўску, таму што Нагарджун сцвярджаў, што абсалютнай праўды ў прынцыпе няма. Абсалютная праўда — это яна пустэча сама па сабе пустая. То бок, што не тая, яна таксама пустая. Бок гэта як бы уява і ілюзія таксама. Вот. А ёсць яшчэ і рэлятыўная адносная праўда, это гностыка, там дзе тое, што мы ведаем. Мы думаем, што мы ведаем усё, у рамках свайго, так сказаць, досведу дасяжнага мы сапраўды ведаем усё, але это ніколі не можа быць абсалютнай праўдай. Як бы тое, што мы ведаем канкрэтна. Дзе ён панабіраўся Кліма гэтых ідэй? Для мяне як бы невідавочна, але як бы
вельмі цікава, да? Вось. І гэта як бы праўда гностычна, вось гэта, ну, гностычна не ў сэнсе гностыкі, а ў сэнсе того, што просто ведання, то, што мы ведаем, як бы яно, это просто все это уява, да, это все ілюзія, што это праўда, это насамрэч як бы вельмі адносна, вот. Але гэта як бы таксама добры інструмент, да, просто як бы практычны для выжывання. Ось. Ну, это практычна тое самае, што казаў як бы Нагарджуна, так? Ці ягоныя вучні, буддыйскія мысляры. Вот. То бок, ну, пашана Кліму, так, за такія, за тое, што ён дайшоў да гэтага сваім розумам, не маючы ніякіх да этого крыніц, так? Вот. 10 раздел, новый афоризм. Значит, внешний свет — это только мой душевный стан. И все, ничего более. Ну, коли докладно, он там кажа, это сукупность, значит. Вось. Няма ні суб'екта, ні аб'екта, няма ні суб'екта, ні аб'екта, гэтых інфантыльных на ілюзіях я і цалак, то бок цэлае, да, заснаваных фікцый. Фікцыя — это все, і суб'ект, і аб'ект. Ёсць толькі душэўныя станы. Ось. І чаргаванне гэтых душэўных станаў, вось, іх мноства там, вялізнае мноства, гэта і ёсць, в прынцыпе, рэальны свет. Ну, это як бы... Нават Дэвід Хьюм у адной са сваіх там, значыць, кніг пра, што, в прынцыпе, я разглядаю як доказ таго, што ён быў знаёмы крышачку з тыбецкім буддызмам, з йога-чарай, што, в прынцыпе, это адпавядае менавіта інтэрпрэтацыі, што свет — это плынь асобных дхармаў, да? Асобных уражанняў, якія проста вось нікому не належаць, няма суб'екта этого, да? Вось, фактычна класічная Махаяна. Вось. І тое самае фактычна як бы крышачку іншымі словамі проста кажа Кліма. Вот адзінае, што ён гэтую плынь гэтых душэўных ставаў, ён яе, так сказаць, індывідуалізуе, то бок прыпісвае аднаму канкрэтнаму асобнаму суб'екту. Вось. Тым часам, як бы, паводле йога-чары, яна як бы аб'ектыўна існуе. Так? Значит, наступные, ну, моменты, которые, это значит, что фикции, яны, вот эти фикции, там, я, да, субъекта, объекта, что яны, маўляў, не просто так, яны маюць некаторую градацию, некаторыя ступені, да, напрыклад, что вот, я там кажу, 3-я ступень — это святло, адчуванне ціску, гук, цяпло, 4-я — это там колер, пах и так далей. Окей. Это як бы, что все это як бы иллюзия, что это все только там некие сенсорные отчувания, это в принципе як бы основы там субъективного идеализма, там ничего такого оригинального. Але вот эта градация сама по себе, что они там некалькі, это нам нагадывае как раз буддийские сканхи, то бок вось гэтыя 5 складников, да, что они там складают что-то поступово, то бок як бы там успрыманне, так, як бы там уражанне іх і так далей. То бок ажно да ўсведамлення, да, даходзіць, то бок як бы што вось само па сабе гэта ўспрыняцце, значыць, яно структураванае нейкім чынам. Вось, ну, это як бы тое, што там гук, цяпло, колер і так далей, што это пэўная ілюзія, да, там дадзеная нейкімі там аб'ектыўнымі там феноменамі, да, вот тым, як нашы органы, так сказаць, это ўспрымаюць, это як бы, ну, як бы наука з гэтым не спрачаецца, да? Што ніякіх колераў няма, да? Што это просто вот под пэўным вуглом святло адлюстроўваецца і так далей. Это просто як бы відавочна. Ось. Але як бы буддысты штосьці падобнае сцвярджалі, і вось і Кліма штосьці падобнае сцвярджае, вось, прычым вот спрабуе, як у традыцыях абхідхармы, да, буддыйскай спрабуе гэтыя асобныя адчуванні як бы ізаляваць, да, і вот нейкім чынам, так сказать, показать вот эту ихнюю иллюзорность, ну, як бы, кажу, я под ураженнем, да, як бы в этом сенсе. И все это фикции, як он кажа, это все фикции. Это то, что внутри сердца называется, все дхармы пустые, атрымліваецца. Вот, значит, что он пишет? Ствараць фикции — это адзіная дзейнасць свядомасці. Сутнасць свету, фікцыя — гэта базовый факт, тое, што існуе. А значыць, фікцыя — гэта праўда. Пераварочвае з ног на галаву, это тое, што мы зноў жа разбіралі, адбываецца ў йога-чары, калі, значыць, раптоўна праўдай робіцца сама мысль.
пошук яна робіцца субстанцыяй асноўнай свету. Вось у пошуках праўды прыходзіць да таго, што паколькі ўсё ілюзія, то іншай праўды апроч мыслі, якая гэтую ілюзію стварае, проста не можа быць. Вот. Вось гэта адзін з асноўных пасылаў, значыць, трактату аб умацаванні веры ў Махаяну Парамарты, пра якую мы казалі, і, значыць, ці які прыпісваецца Парамарту. І, значыць, вот эта ідэя, што, значыць, што фікцыя гэта праўда, гэта вот фактычна зноў жа махаянавая ідэя. То бок мы бачым, што Кліма як бы думае, што ён арыгінальны, насамрэч, ён як бы арыгінальны, як бы, мне здаецца, з заходняго гледзяшча, можа быць, я не настолькі добра ведаю ягоных заходніх папярэднікаў. Вот, але з гледзяшча будызму ён проста трапляе ў кананічныя фармулёўкі проста пэўных буддыйскіх школ. Вось, і гэта як бы не можа не выклікаць такога здзіўлення і захаплення, я б сказаў, да? Зноў жа розніца ў тым, што калі там, это зноў жа цяпер моя інтэрпрэтацыя, там, мысль на першым месцы, і ў Тхаравадзе таксама, але мне все-таки здаецца, што ў Тхаравадзе, у Дхамападзе, перакладзена, што там все-таки мысль кіруе, мысль стварае, это маць все-таки на ўвазе, канкрэтная мысль, да, канкрэтнага, напэўна, там, індывідуума, да, як бы, які прыпісвае сабе там нейкае я, да, умоўна. Тым часам у Махаяне ўжо это проста мысль, яна універсальная, так? Это нешта вот усім уласцівы вось гэты феномен татахта гарбхі, значыць, якая, ў прынцыпе, і ёсць сутнасцю быцця. То бок па-за ёй нічого няма. І вось тут Кліма, якраз як махаянавы філёзаф выступае, да? То бок свядомасць, і ўсё, і нішто, больш нічога апрача яе. Окей, бачыце, я ўжо такі як бы, я думаў, што хутчэй яно пойдзе, але складана і даволі шмат всего, да? Вось, я пастараўся досыць падрабязна прачытаць гэты метафізічны ўступ, таму што сапраўды як бы ён і паказвае на тое, што Кліма, па сутнасці, это як буддыйскі філёзаф, але без буддызму, які не ведае буддызм. Аргумент той фактычна, што калі многія, некалькі людзей там адначасова ці адначасова прыходзяць да пэўных высноў на розных як бы бэкграундах, так, і фактычна дадумваюцца да аднаго і таго, што это значыць, што як бы, у гэтым як бы штосьці ёсць, да, умоўна кажучы, так, вельмі спрошчана. Вось. Гэта такое спадзяванне, да, што яно як бы і даволі відавочнае, таму што гэты падыход, да, як бы там аб'ектыўны ідэалізм, што ім такога, як бы, да, незвычайнага. Ён з неабходнасцю, да, узнікае у гісторыі філазофіі, прычым любой, як заходняй, так усходняй, вось, як той жа Бонды пісаў, да, і атрымліваецца, што так, што філазофія все-таки уласцівае, да, пэўнае адзінства. Вось. Прынамсі, Бонды так казаў. У 11 раздзеле Кліма, значит, звяртаецца да, як ён кажа, невыгады, да, вот этого суб'ектыўнага ідэалізма, да, ці абсалютнага суб'ектывізма, як ён кажа, да. Значит, Шопенгауэр кажа, што, Шопенгауэр адрынае гэты падыход і кажа, што яму там месца ў вар'ятні, там, типа, вось, не спрачаецца, вось. І Кліма называе это найвялікшай памылкай Шопенгауэра, што ён сам не становіцца на гэтыя пазіцыі, да, суб'ектыўнага ідэалізму. Вось. Як кажа Шопенгауэр, соліпсізм ёсць вечна непрыступнай крэпасцю, чый гарнізон вечна бясшкодны. Цікавая фармулёўка, як многа у Шопенгауэра, да? Вось. Як кажа Кліма, для цябе бясшкодны, а для кагосьці не бясшкодны. Кажа, што вот абсалютны суб'ектывізм, ён робіць індывіда ўсім Богам у поўным сэнсе, дае прастору для ўсіх магчымасцяў. Напрыклад, дасягнення канчатковага дабрашчасця, да? Там, блажэнства, да? Вось. А тым часам, як астатнія разумныя філазофіі, яны болей-меней безуцешныя. Гэта даволі цікавы поінт, насамрэч. Што, маўляў, толькі на базе, лічыць Кліма, да? Што толькі на базе вот, суб'ектыўнага ідэалізму можна знайсці нейкае такое суцешэнне, то бок практычнае выкарыстанне філазофіі, бо ўсе астатнія аб'ектыўныя філазофіі такія, да, рацыянальныя, яны нібыта вось паказваюць праўду такую, якая яна ёсць, і, калі яна ёсць. Вот. Просто па факце не ўтрымліваюць у сабе нейкай вось гэтай уцехі. Можа быць.
Ягонае такое меркаванне. Ось далей болей, значыць, далей ён ужо, значыць, пераходзіць да такога як бы панпсіхізму, да, і кажа, што проста, вся вось гэтая каўзальнасць, это зноў жа нагадвае Хьюма і так далей, што проста яна невытлумачальная без наяўнасці нейкай волі, да, што проста вот сама па сабе вот эта прычынна-выніковая сувязь не можа быць. Вот відавочна, што за кожнай матэрыяй, за всякай матэрыяй павінна хавацца нейкая свядомасць. То бок это ўжо такі з ягонага як бы суб'ектыўнага ідэалізму ўжо як бы наступная як бы рэчы, якія выплываюць, да? Вось, што это свядомасць штурхае матэрыю да дзеі, так? Ужо в этом вершы пра авераізм мы это чулі, да? Свядомасць — это адзіная субстанцыя свету. Так, это йогачара, так мы кажам. Свет — это мноства душэўных станаў. Яшчэ раз ён то все это замацоўвае, да? Значыць, там такі цікавы яго аргумент, зноў жа такі не зусім лагічны, што проста калі прыпісваюць, што это мозг, типа мозгу ўласцівая мысль, вот, то як бы мозг не можа адначасова быць субстанцыяй матэрыяльнай і духоўнай. Ён так лічыць чамусьці. То бок, значыць, ён павінен, паколькі ён духоўны, значыць, усё астатняе таксама духоўная субстанцыя, да? Гэтыя пошукі духоўнай субстанцыі, яны былі тады ўласцівыя многім, там Бергсону, напрыклад. Вось, Кліма кажа пра этэр, што трэба даследаваць там нейкія недаступныя адчуванню нейкія матэрыі, што, магчыма, гэта там недзе крыецца вось гэты дух, да? Вось гэта ёсць сапраўднай субстанцыя свету. Цяжка як бы, да, сказаць. То бок самой па сабе ён не верыць тое, што свядомасць можа быць праявай матэрыяльнай субстанцыі, да? Усе вось гэтыя біяхімія там мозга, там вот это все это просто для яго не існуе, да? Гэтага. Вось, значыць, на першым месцы ў яго, цікава, што ён як бы замяняе мысль і думкі, у адрозненне, вось тут пачынаецца разыходжанне тут з буддызмам, так, што, то бок, як бы, што эмоцыі і наогул там праявы псіхічнага жыцця, ён лічыць, што это толькі цень думак, вось, і што яны па-рабску, так сказаць, імітуюць гэтыя думкі, да, вось. Не ведаю, тут розныя погляды могуць быць, да? Мне, напрыклад, здаецца, што хутчэй як бы, што наадварот працуе як бы мозг, да? Што проста эмоцыі, нейкія станы такія неўсвядомленыя, яны вымушаюць мозг шукаць нейкага рацыянальнага тлумачэння гэтым станам. І ён заўсёды яго знаходзіць, таму што як бы ён вельмі вынаходлівы, і гэта ягонае галоўнае прызначэнне. І то бок, калі мы не разумеем, чым прычына, то мы пачынаем сабе прыдумляць, і гэта часам супакойвае, часам наадварот толькі пагаршае, як бы гэты стан залежыць ад самой па сабе эмоцыі, да? То бок сапраўды, як казаў Кліма, што прафесійны хлус, значыць, мозг, да? То як бы фабрыка ілюзій, то бок заўсёды стараецца прыдумаць нейкае такое тлумачэнне, якое задавальняла б нас саміх, да? У нейкім сэнсе. Вось. Але Кліма так не лічыць. Вось это азначала б, што эмоцыі маюць нейкі прымат, так, над мыслю. Не, ён лічыць, што наадварот, над усім мысль. Вось, і як бы ён, скажем так, не адхрышваўся ад рацыяналізма заходняга ў вузкім разуменні слова, то бок у нейкім такім вот інструментальным як бы рацыяналізме, а то ў шырокім сэнсе ён як бы застаецца па-ранейшаму заходнікам такім тыповым, да, то есть калі атасамляеце, атасамлівае як бы мысль з мыслямі, то бок з думкамі. Вось, значыць, сцвярджае он там, кажу, там такія афарызмы, типа філасофія, псіхалогія, фізіка — это адно і тое ж для яго. З гэтага гледзячы суб'ектыўны ідэалізм, безумоўна. Вось. Той, хто зразумеў ідэальны характар матэрыі, там уяўны, да, характар матэрыі і фіктыўнасць панятку «я», самае буддыйскае, што можа быць, так, фіктыўнасць панятку «я», той убачыць, што такое тлумачэнне яснае і адзіна магчымае. Нічога не існуе апрача свядомасці. Вот. Але эфектыўнасць панятку «я», да, адзначым для сябе. Значыць, то бок няма ніякай падставы прыпісваць свядомасць толькі людзям, як ён кажа, што чалавечыя фанаберыя ставіць людзей па-за прыродай як надзеленых свядомасцю, нібыта выключна, да? Ось. Але для яго існаванне касмічнай свядомасці несумненнае. Вот, субстанцыя когітанс, ён там цытуе Спінозу, кажа, што вот это ёсць як бы
субстанцыя ўсяго свету, і што пантэістычны Бог і касмічная свядомасць гэта тое самае. Вось тут ён урэшце пратэстуе супраць Шопенгауэра, супраць таго, што мы казалі да гэтага ўжо ў назве, там дзе ён як бы волю зусім іначай разумее, да, чым Шопенгауэр. Для Шопенгауэра воля это нейкая аб'ектыўная слепая, несвядомая, да? А Кліма кажа, воля ад свядомасці не аддзельная, яна сама ўжо ёсць свядомасцю, так? Бок сілай волі можна прымусіць сябе разумець незразумелую мову, да? Не трэба яе вучыць, дастаткова просто сілы волі і сілай мыслі. Вот. І вось, значыць, спрачаючыся з Шопенгауэрам, ён цытуе Ніцше, натуральна. То бок тут ён сапраўды, ягонае разуменне волі, як мы ўжо казалі, яно нашмат бліжэйшае Ніцше, да? Вось. І там вялікая цытата, вялікі пасаж, у якім, значыць, там Ніцше кажа, што проста існаванне аб'екту, то бок знешняга свету, ну, немагчыма ніяк даказаць, вось, па-філазофску, і што можна даказаць толькі існаванне суб'екту. Вось. А аб'ект это ягоны, як бы, суб'екта дэрыват, толькі нейкі модус, да, ягонага існавання. Вот. Кліма з гэтым абсалютна пагаджаецца. Вось. Кажа, што нейкі там існаванне нейкага мёртвага аб'екта гэта ілюзія поўная зноў жа. Вось. І што гэта выплывае з таго, што нас цікавяць у прасторы толькі тыя прадметы, якія нам псіхічна блізкія. Да? Ну, такая, як бы, на перцэпцыя, да, ці што. То бок, як бы, ну, адным словам, Кліма выдае псіхалагічныя свомасці, значыць, чалавечай мыслі за аб'ектыўныя свомасці, як бы, свету. Чаму? Таму, што проста свету няма, а ёсць толькі мысль. Вот. Таму это відавочна, да? То бок, адпачатная разумнасць усяго, вот, як бы, ну, як ён кажа, это настолькі ж імаверная, як бы, рэч, як і адпачатная неразумнасць свету, да? То бок, тут аддаваць перавагу аднаму ці другому немагчыма. Значит, да, то бок, в 16 разделе это ён кажа, што матэрыя паходзіць з духу, это ясна, ужо як бы зразумела. Вот, ён кажа, што дух, як бы, да, вот, абстрактная мысль, вось, этот Фернунфт, да, так званы, што ён на першым месцы, а вось гэты практычны розум, такі той, што які уласцівы жывёлам, напрыклад, да, там, вот это прымітыўнае такое, як бы, рэфлексы, вось это ўсё, это просто вынік дэградацыі, фактычна, да, то бок да эвалюцыі вось гэтай складанай мыслі, да, у выніку спрашчэння, таму што, маўляў, дзеля выжывання патрэбнае спрашчэнне, вось. Ён это называе знешняе мысленне, так, практычны розум, альбо той же самы Ферштанд, то бок ён это не абстрактная мысль, нібыта развілася вот з такіх прымітыўных псіхічных механізмаў, да, а наадварот, як бы, яна дэградавала, як бы дээвалюцыянавала ў працэсе, значыць, у вось такія прымітыўныя, як бы, жывёльныя, это скарочаныя рэфлексы, да, таму што яны хутчэйшыя і спрошчаныя дзеля выжывання менавіта. Вось, усё наадварот, да. Значыць, і, маўляў, знешні свет як малпа нападабняе свет духоўны свайго творцу. Вось, значыць, складаецца гэты знешні свет, як я казаў, з душэўных станаў. Вось, маўляў, можна сказаць, што ён параўноўвае гэты душэўныя станы з платонаўскімі ідэямі, але гэта не нейкія там ясныя, там канкрэтныя абстракцыі, а нейкія вот эти душэўныя станы эмацыйныя, да, это нейкія цьмяныя, неспазнаныя, неназваныя, да, з якіх мы ведаем толькі частку. Вось. Якія складаюць гэты свет. Ну, цікава, насамрэч, то бок гэта сапраўды такі вось, як бы, паэтычны вельмі падыход. Яго нездарма, значыць, Йозеф Зумруп праз мове, там іншыя называлі, значыць, філозафам-паэтам, да? То бок не толькі таму, што ён пісаў там мастацкую літаратуру, там вершы, прозу, а таму што ён, як бы, для яго вось гэта было першасным, так, эмоцыі, перажыванні, вось гэта ўнутранае жыццё, в прынцыпе, якое ён атаясамляўся знешнім, да, як бы, проці якого нічога не існуе, это сапраўды вось такое бачанне сапраўды паэтычнае свету. Калі б гэтага не было, ну, я думаю, што паэтам не было пра што пісаць і пра што апавядаць. Вот. Значыць, філазофія ёсць паэзія розуму. Гэта дэфініцыя Клімы. То бок, ну, да, паміж філазофіяй і паэзіяй ёсць пэўны канфлікт, а вось у методах і падыходах, да, ну, вот, а ён это
ён адрынаў вось гэтую філасофію, можна сказаць, класічную, вось яе метадалогію, а імкнуўся, так сказаць, глянуць на яе вот гэтымі паэтычнымі вачыма, да? Вось, таксама такая штука. Не выключана, што псіхіка валуна складанейшая за псіхіку чалавека. Ну, зноў жа, паэтычная сутнасць, да? Для того, каб апісаць там нейкую там рэч, аўтар павінен як бы пранікнуцца, атаясаміцца, да, з ёю, так сказаць, уявіць сабе на этом, то бок вот это антрапамарфізм, это так, это вот ён збліжае паэзію якраз з рэлігіямі там, так, з гэтымі першапачатковымі і гэтак далей, анімізмам і гэтак далей. Вось, ну, фан-факт это тое, што сёння нібыта існуе ўжо такая камп'ютарная гульня, якая займаецца там сімуляцыяй камня, да? Вы гуляеце за камень, і вы можете спраўдзіць, так сказаць, самі, прынамсі, у гэтай сімуляцыі, і сапраўды, як ляжыў Кліма, псіхіка валуна складанейшая за псіхіку чалавека. То есть вы там у такім буддыйскім спакоі там ляжыце і назіраеце за тым, што адбываецца за вами. Ну, это тое, што я недзе недавно там вычытаў. Вось. Ну, вось такі ягоныя погляды. Так, што тычыцца там касмалогіі эвалюцыі, тут ён цалкам згодны з Ніцше, ён падзяляе ягоную канцэпцыю вечнага вяртання. Вось, то бок, колькасць атамаў, ён кажа, абмежаваная ў сусвеце таксама, таму што, маўляў, бясконцасць, калі б універсальная свядомасць была бясконцая, маўляў, гэта супярэчыла панятку сілы, спасылаецца на Ніцше, то бок, калі, так сказать, ну, сильны здольны сам себе абмежаваць, да? То есть не быць, так сказать, бясконцам. Это даволі цікава, да? Вось, абмежаваныя з уласнай волі. Вот. Існуюць нейкія там мысленчыя атамы, вот, якіх немагчыма сабе ўсвядоміць. Тут вельмі цікавы паралель зноў жа як з манадай, так з меонам нашего мінскага, ну, ось, які вось гэты неўяўны атам, так сказать. Ну, але у мінска крышку іншае разуменне гэтага. Вось, для яго меон это абстракцыя, якой просто не існуе, якой мы спрабуем сабе уявіць і немагчыма, да? Вось, а Кліма кажа, што просто павінен існаваць нейкі там, як бы, тое, што вот у буддыстаў называецца дхармай, да, нейкая вот мінімальная там адзінка мыслі, але яна для нас, типа, як бы недаступная, вот. Мы не можам яе ўсвядоміць. Калі мы можам яе ўсвядоміць, это ўжо, значит, не мінімальная нейкая адзінка, ну, штосьці такое, вось. До конца не разумею, напэўна, я, што ён меў пад гэтым на ўвазе, пад гэтымі мысленчымі атамамі, да? Але вось это вот ідэя нейкім чынам знайсці, структураваць, да, матэрыю самой па сваёй мыслі, да, вот яна як бы уласцівая многім, вот, не толькі яму, это я хацеў сказаць. Вот, а, значыць, зноў жа, да, як я сказаў, ён падзяляе ідэю вечнага вяртання таго самага, вось, гаворыць пра вось гэтую нязначнасць чалавечага жыцця, але, маўляў, ну, што як бы этого недастаткова. То бок вечнасць існуе з яго гледзячы, і яна даступная чалавеку. Бо калі б чалавеку была недаступная вечнасць, то ён бы існаваў толькі вось гэты кароткі час, нейкі там 1 секунда за трыльёны там нейкіх гадоў, вось, і кшталту, яно бы паўтаралася там раз, але это просто, ну, які сэнс у паўтарэння вось гэтай 1 секунды, да, вот этой вот этого кароткага зямнога жыцця. Бок чалавек, ён лічыць, ці там свядомасць у нейкай форме павінна існаваць увесь час, увесь, як бы нон-стоп, вот менавіта вось гэтая вечнасць, да? Вот, то бок вечнае вяртанне, это добра, это окей для там атамаў і гэтак далей, Ніцше малайчына, але для чалавечай свядомасці гэтага недастаткова. Лічыць Ніцше. Ніцше, кажу, Кліма. Вот, можна з ім у гэтым пагадзіцца. Вот, значыць, істотнае пытанне, што будзе пасля смерці, значыць, тут это ён кажа ў 18 раздзеле, значыць, паколькі свет неўміручы, дух таксама неўміручы, раз ён, так сказаць, свет складаецца з духу, да, значыць, свет гэта дух, дух гэта свет, значыць,
нейкім чынам ён прысутны ўвесь час у гэтым свеце, да, як бы індывідуальны дух як бы распадаецца, але пры гэтым як бы захоўваецца, то бок як бы тое, што са смерцю наш дух распадаецца на дробныя часткі праўдападобна, але тое таксама, што ён збольшага застаецца некрануты, это таксама не выключана, да, то бок невядома, да. І гэта ў прынцыпе таксама такія як бы ну буддыйскія тэмы, таму што што азначае нірвана, так сказаць, існуе, не існуе пасля значит, ну, такое карма, калі реінкарнуецца, то якая частка, значыць, гэтага духу, што это, ў прынцыпе, азначае. То бок, такія тэмы, над якімі не толькі там класічныя буддыйскія філосафы там думалі, але там і Бонды, напрыклад, да, які там это інтэрпрэтуе як нейкія, то дух распадаецца на нейкія там кванты інфармацыі, вось, якая потым, да, нейкім чынам захоўваецца, вось, то бок, нічога індывідуальна ў жывёй не застаецца, але вось яна як бы кармічныя як бы сляды далей працягваюць дзейнічаць і гэтак далей, то бок як бы але ну што кліма просто усведамляе гэтую тэму таксама не выпадкова, да? Бок мы гаворым пра неўміручасць як бы нейкага духу, як бы што свет складзены з духу, а такім чынам пасмяротнае нейкае жыццё існуе, да? В якой форме, то бок ён это самае задае сабе гэтае пытанне, да? Вось. Тут ён натуральна, калі ён гаворыць пра нейкую неіндывідуальную неўміручасць, ён значит сутыкаецца вось гэта зноў жа з фіктыўнасцю панятку я, так? Наша я паветраная ілюзія, не варта баяцца, што мы страцім штосьці, чаго не маем. Зрэшты, мы несупынна яго губляем з забыццём мінуўшчыны. Кожная ноч гэта смерць у мініатуры, а кожны дзень новае жыццё. Вось. То бок дух сам па сабе вышэйшы за нешта індывідуальнае і мы, ў прынцыпе, вось гэта эфектыўнае я, мы яго пазбаўляемся на працягу жыцця. Ну, это просто вот класіка, это не толькі там Борхес, але і это і каталіцкія мысляры пра гэта казалі, так? У перыяд барока, пасля знаёмства з філасофіяй Індыі, да, пасля таго, як хрысціянства распаўсюдзілася на ўсходзе, там такія думкі былі прысутныя. Вось, кліма як прыклад таго, што дух ён індывідуальны паказвае, значыць, прыводзіць прыклад людзей, якія страцілі памяць, але як бы забыліся цалкам пра сваё папярэдняе жыццё, але пры гэтым іхны дух застаўся як бы нармалёвы, дзейны і як бы працуе як бы самаздольнасць, да, як бы мыслення як бы захавалася ў іх. Вось. Ну, от я бачу крышку без акуляраў, але все-таки з акулярамі, напэўна, больш надзейна. Вот. Што далей? Бачите, это як бы на, не ведаю, на некалькіх сторонках, там літаральна, ну, не на некалькіх, там на 30, умоўна кажучы, але як бы як вот ён шчыльна просто абмалёўвае свой светапогляд, да, сістэмны. Ну, вось. Гэта даволі як бы уражвае. Вот. Я думаю, што мы сёння апроч гэтага твору іншыя творы ягоны не паспеем ужо разглядзець. Вот. То бок другая частка будзе абавязкова. Але ну ён як бы варты таго. Бок это зноў жа самы вялікі асноўны ягоны філасофскі твор, самы сістэмны, таму мы на ім і спыняемся настолькі, так? Значит, раздзел 19, што такое воля і да чаго яна нам патрэбная, уласна кажучы, да? Што воля можа быць толькі, значит, як ён кажа, да асалодаў. Тут вот зноў жа, так сказаць, той факт, што ён з буддызмам незнаёмы, ён як бы даволі відавочны, як бы таму што як бы ну буддызм гэта як бы асуджае, так, адразу паказвае. Вот. Ну, кліма таксама да этого даходзіць, але пазней, так? Вось. Жаданне асалоды это карэляты. Вось. Прыемнасць сумум эт уникум бонум. Вось, адзінае і найвышэйшае дабро. Ну, гледзячы біялагічна, безумоўна, так сказаць, ці, як ён потым кажа, просто не столькі шукаць прыемнасці, колькі пазбягаць непрыемнасці. Ну, это таксама і буддыйскае разуменне, да? То бок непрыемнасць это якраз духа, вось, незадаволенасць. І пазбягаць яе это якраз тое, да чаго імкнецца, ну, вот эта воля біялагічная, так, як бы інстынкт сам па сабе жыцця, да? Вось. Кліма разглядае это як тыя, каго крытыкаваў Будда, што яны не ўмеюць па-іншаму унікаць непрыемнасці, як толькі пошукам асалодаў, так?
гэта вось кліма якраз і з'яўляе прыклад таго, што ён кажа, што ну мы как бы не можам гэтага пазбегчы, самаволя як бы нас змушае нібыта, ну але наша ж воля як бы она падкантрольная у яго, это не сляпая шпінгаўрская воля, якая змушае нас просто вот інстынктыўна шукаць нейкіх асалодаў, мы па ідэі павінны яе кантраляваць, вот, то бок і сапраўды як бы клімат таксама ён як бы кажа, што воля да прыемнасці так яна ёсць, але трэба сапраўды яе кантраляваць, да? Да этой думкі даходзіць ужо ў наступным раздзеле, да? Вось паміж тым ён значыць фармулюе, што такое непрыемнасць. Непрыемнасць это вынік няўдалага жадання. Ну это абсалютна класічная, фактычна можна сказаць, буддысты пагадзіліся б, это дукха, да? Немагчымасць дасягнуць задавальнення. I can get no satisfaction. Значыць усякае жаданне, у тым ліку волю да ўлады, Эльгар адукаваць на памкненне унікнуць непрыемнасці, да? Ось. То бок і воля да жыцця, і воля да ўлады, гэта ўсё як бы фармулёўкі, як ён кажа, як бы, ну, недастатковая, як бы слушная фармулёўка это воля да прыемнасці. Вот. Менавіта слово прыемнасцю нажывае. Не асалода, там нічого іншае, а прыемнасць, так? Бок імкнецца да прыемнага стану. Окей. Вось разам з тым, да, значыць, павінен існаваць нейкі як бы ну сярэдзінны шлях, да? І вось ён як бы у 20-м раздзеле ён на гэтым задумваецца, да, што як бы спачатку кажа, што да, што нібыта як бы існуе там воля актыўная, воля пасіўная, значыць, але як бы сам па сабе свет, ягоная сума павінна быць нейтральнай, да? То бок там аднолькавая колькасць прыемнасцяў, непрыемнасцяў, тых аптымізмаў і песімізмаў. Вот. І, значыць, разам з гэтым ён так згадвае, ага, стоп, мы ж казалі, што это ўсё як бы ілюзія, да? То бок ён кажа, што меркаванне пра шчасце і няшчасце, оно як бы фальшывае. Вот. То бок ён ад этого дуалізма тыповага заходняга раптоўна як бы вяртаецца зноў жа, можна сказаць, в Махаяну, да? Вось. І кажа, што шчасце і няшчасце, оно насамрэч як бы ну не ўсё так адназначна, не ўсё такое чорна-белае. Ён кажа, што іх вызначаюць вельмі дробныя і часам самыя нязначныя пачуцці, да? Ён піша: не недаацэньвайма слабыя пачуцці і не пераацэньвайма моцныя. Мудры дбае пра ўсё. Ён не дасць спакусіць сябе думкай, што толькі жарсці это сапраўднае жыццё. Вот мы казали про это, про заходнее вот это ставление сюрреалистов, там Кропоткина, Мінского, пошука вот этого экстаза, моцных эмоций. Вось, а мудрый, справді мудрый, як бы з усходнього як бы гледзяшча, да, ва ўсходнім разуменні слова, і як разумее это кліма, ён не дасць просто сябе абмежаваць вот менавіта толькі пошукам, значыць, экстазу, толькі пошукам асалоды, прыемнасці, вось гэтай нейкай лізаванай жарсці, да. І кліма піша, што калькулюючыя паводзіны, вот это вот, якія імкнуцца ўраўнаважыць, да, значыць, калькулюючыя паводзіны здаюцца нізкімі, але гэта не так. Вось. І нават тут ён вось гэта вот становіцца, як я для сябе, значит, фармуляваўся, становішся на сярэдзіны шлях вот этого Будды, да, на шлях этой раўнавагі, ён нават дазваляе сабе палемізаваць з Ніцше, са сваім вялікім настаўнікам. Вот. Ён кажа, што вось гэты вялікі момант вось этого вечнага вяртання, про які піша Ніцше, што ён пераацэнены, і што вось гэты заклік вот яшчэ раз, каб перажыць, там просто я не супраць з'явіцца на свет толькі, каб яшчэ раз перажыць той момант, калі мне з'явілася ідэя вечнага вяртання. Вот. Ён кажа, што это ну перабольшана, вось, і што яго як бы ну недастаткова, і наогул просто вось гэта, ну як бы мудры павінен это такія жаданні трымаць пад кантролем. Вот. Ну, по-моему, это вельмі сімпатычна, як бы, да, то бок это вот адказ, ускосны адказ тым людзям, якія лічаць, што там кліма быў просто эпігонам там Ніцше, да, што там ва ўсім. Абсалютна не. Ён бачыў, так сказаць, межы і адрозненні, так сказаць, мыслення Ніцше ад свайго. Дык вось што мы бачым? Мы бачым, значыць, што свет это чыста мысль, да, які нейкія душэўныя станы, там якія штосьці там вот. Як іх, так сказаць, ухапіць, як імі авалодаць, да? Ну, пасяредніцтвам мыслення, пасяредніцтвам думак, да? Тут вот уступаюць на сцэну думкі, да, што свет это не просто бой, так сказаць, усіх з усімі, да, вось, а это бой за ўладу паміж думкамі, да.
між ідэямі, да? Вось. І што гэтыя думкі самі па сабе, вось тут ён, напэўна, недзе набліжаецца да вось гэтых адзінак, да, духоўнага свету, да, этого мыслення, што яны як бы адна адну люструюць, маюць нейкую асацыятыўную здольнасць, то бок як бы спалучацца, да, як атамы, да, між сабой гэтай асацыяцыі. Вось, але адначасова яны змагаюцца за ўладу над намі, так, над нашым там настроем, там, над яшчэ чымсьці, да. Вось, пры гэтым, значыць, як ён тлумачыць, што такое знешні свет. Знешні свет — это просто нейкія аўтаматычныя трывалыя асацыяцыі, якія ў нас узнікаюць, да. Па ідэі, як бы, калі б мы жылі ў чыстым нейкім таком, як бы, ідэальным свеце, як бы, у сэнсе не як ідэал, а ў сэнсе як нематэрыяльным, так, то у нас бы могла быць нейкая чыстая галюцынацыя. Мы там кожны дзень там раніцай бы уставалі і бачылі нешта абсалютна іншае. Вот. А тут мы бачым адно і тое ж. Чаму? Таму што это нашыя трывалыя асацыяцыі. Таму што мы так прывыклі. Таму што вось гравітацыя, як бы, напрыклад, да, это вот мы прывыклі, што камень падае ўніз. Вось это мы навучыліся проста. Вот. Ці там, як казаў Вуді Аллен, значит, смерть — это придбанная, значит, поводзіны, навучаная, не інстынкт, там, не натуральная рэч, это просто перанятая ад кагосьці. Вось, свомасць, да? Ну, вот приблизно так, ну, Вуді Аллен робіць, як бы, жартуе на эту тему, а Кліма, як бы, сапраўды так думае, атрымліваецца, да? Вось, цікавая ідэя, да? То бок, чаму так адбываецца? Чаму мы аўтаматычна гэта лічым? Чаму гэтыя асацыяцыі трывалыя ўзнікаюць? Як бы это не до конца ясна, як бы Кліма гэтага не тлумачыць. Вот. Ну, падыходзім мы ўжо, так сказаць, до конца памалу, і, значыць, тут ён закранае тэму эгаізму, вось, што, маўляў, ну, таксама даволі такая ніцшанская тэма, трэба сказаць. Вот, маўляў, паколькі свет — гэта стан майго духу, ну, вот, значыць, кожны ёсць сам сабою, сядзіць у сваёй скуры, такім чынам мы з неабходнасцю усе эгаісты, вось, быццё і эгаізм — это просто таўталёгія, это тое ж самае, вот. Значыць, калі нехта кажа, што эгаістычны індывід — это як бы плеаназм, то бок ён два разы кажа тое самае, паўтарае, так? Вось, то бок натуральна, што у свеце як бы абсалютнага этого суб'ектывізму ці там саліпсізму натуральна, як бы эгаізм — это адзіна натуральнае магчымае стаўленне, так? Вось тут мы бачым ўжо канкрэтнае такое разыходжанне з будызмам, то бок ён з аднаго боку кажа, што я — это фікцыя, а з другого боку ён кажа, што, ну, я в разуменні чалавечым — это фікцыя, а вот я як бы усесветное, вот это вот, моё, которое, вот, все эти душевные станы, да, атман-брахман, да, можно сказать, так это вот из этого выплывае неабходнасць эгаізму, да. Значыць, кожны ёсць сам сабою, сядзіць у сваёй скуры, вот, значыць, ну, да, вось, ён, конечно, не арыгінальны, у яго былі папярэднікі, такія як Штырнер, вось, пазнейшыя участнікі, такія як Эйн Рэнд, напрыклад, якія сцвярджалі тое ж самае. Ну, Эйн Рэнд, в прынцыпе, Штырнера вельмі нагадвае, толькі яна не анархістка, а капіталістка. Вот, і, значыць, Кліма таксама, в прынцыпе, в гэтым перакананы, хаця Штырнера ён не ведае на той момант, я перакананы ў гэтым, вось, не спасылаецца, шкада, вельмі шкада, таму што, як бы, я і маё, да, як там называецца, адзін і ягоная ўласнасць, да, по-моему. Выдатная кніга, насамрэч, філасофская. Вот, ну, на жаль, здаецца, што Кліма яе не чытаў на той момант. Вось, карацей, всё яго эгаізм, значыць, калі нехта раздае сваю маёмасць бедным, это таксама эгаізм, значыць, усё робіцца за кошт іншых, вот, дзякуючы вось гэтай раўнавазе свету, да, то есть мая прыемнасць — это непрыемнасць кагосьці яшчэ, выгада аднаго, невыгада другога. Это вельмі так перагукаецца з Эйн Рэнд, наколькі я сабе ўяўляю, да, што ўсё робіцца за чымсьці коштам. Вот, значыць, зноў тут як бы ён это тлумачыць, як бы, ну, што это натуральна, тое, што приносишь як бы некаму боль, да, таму што свет — это ўздзеянне, а ўздзеянне — это гвалт, то бок боль, то бок знішчэнне, то бок забойства. Свет — адно вялікае забойства. Вось такая там фармулёўка ў яго. Ну,
По-буддыстку так. То бок, ну, не забойства, а свет пакута. Вот, то бок, на гэтым будызм як бы пабудаваны. Але, значыць, кліма там, ну, паколькі свет гэта я, да, то ён кажа, што як бы і да сябе гэта таксама, да, стасуе, што свет это самазгвалтаванне, як ён кажа. Вот. З дапамогай, так сказаць, волі, да. Вот. Ну, это з абсалютнага гледзяшча. А от з рэлатыўнага гледзяшча это вот, да, вот нейкае змаганне, і там, дзе я, як эгаіст, хачу там дасягнуць для сябе нейкага поспеху, то я з неабходнасцю буду камусьці прычыняць боль і зло. Ну, это з буддыйскага гледзяшча, з гледзяшча Дхаммапады, гэта як бы сутнасць немаральнасці ў гэтым палягае. Да? Ну, менавіта у эгаізме такім. Вось. Ну, што кажа Кліма, што быць не эгаіст азначае хадзіць лежачы, гаварыць моўчкі. Ну, то бок абсурд, да? Вот. А судзіць эгаізм гэта імкнуцца толькі падняць вышэй сябе самога. Не будзем спрачацца. Як бы. Тут ён проста кажа, што як бы зноў жа Ніцшэ згадвае, што, маўляў, чалавечая мараль хлуслівая, і Ніцшэ гэта як бы цудоўна паказаў. Гэта, вядома, праўда, вот, але Ніцшэ зноў жа, ён не быў універсальным, так сказаць, знаўцам, да? Ён казаў гэта найперш пра заходнюю мараль, пра хрысціянскую мараль, вось, і гэтак далей. То бок натуральна, да? Калі існуе як бы вот это індывідуальнае я, то, канешне, эгаізму мы не можам пазбегчы. Это логічна. Вот. А яно як бы на захадзе існуе, таму што як бы там душа і все такое, і так далей. Але ж Кліма, як бы па ідэі, ён жа адмаўляе это я як фікцыю, адмаўляе эга, то адкуль, значыць, так сказаць, эгаізм у яго застаецца. Вот. То есть, ну, тут, может быть, некаторая блытаніна поймаў, там, эгаізма саліпсізму, а может быть, спроба некаму прыпісаць вось гэтую волю, якая дзейнічае вось гэтым ізаляваным, як бы, суб'ектыўным свеце, вот, але як бы сама сабе прыдумляе штосьці, да, паколькі знешняга свету няма, то бок, як бы, нейкімі імпульсамі яна уласнымі сярэдзіны кіруецца, ну, тут як бы цяжка сказаць, адкуль бярэцца вось гэты ягоны эгаізм, але ён яго натуральна як бы не асуджае, наадварот апраўдвае ў духу Ніцшэ, маўляў, всякая іншая мараль фальшывая і гэтак далей. Ну, окей, вось. Хай так, вот, але мы, буддысты, з гэтым, вядома, не пагаджаемся. Вот, дык вот, дарэчы, ён пераходзіць у 23 раздзеле, перад апошнім пераходзіць да маралі, значыць, задаецца пытаннем, як дзейнічаць. Вот, ну, першае, што трэба зрабіць, это адмовіцца ад слова мараль і этыка. Это все, это капец, это такія зашквараныя, просто скампраметаваныя словы. Вот літаральна піша, пазбегчы гэтых смярдзючых слоў любым коштам. Вось. І, значыць, у духу, ну, можна сказаць, я не ведаю, свамовы, калі згадваць зноў жа Ігара Кулікова, так, і адзін з ягоных праектаў, ён прапануе замест мараль ці этыка, ён прапануе як бы дзеяслоўе. Яно, ну, слоўе ў яго, ну, это па-чэску, так, я літаральна пераклаў, там, значыць, чінословій, значыць, словій ад навука, то бок логія, так, значыць, то бок навука аб паводзінах, фактычна, да. Ну, ёсць навука аб паводзінах, ёсць такая навука, як эталогія. Ну, там этас камбінуецца з эталогіяй. Вот. А Кліма робіць гэта вось такое дзеяслоўе, што па-беларуску гучыць даволі смешна, паколькі ёсць слова дзеяслоў. Вот. Ну, дзеяслоў это ж таксама нейкае дзеянне, правильно, выказвае. Такое дзеяслоўе это Клімава слова для новае слова для маралі, этыкі, паводзінаў, так? Значыць, то бок павінна яна існаваць як дысцыпліна ўсё-такі, ад яе немагчыма адмовіцца нават у ягонай сістэме. І, значыць, ён задаецца пытаннем, як дзейнічаць. Вось, ну, значыць, адказвае, хацець сабе прыемнасці, вось, то бок шлях да яе табе паказвае твая індывідуальнасць. То бок сам ты заўсёды ведаеш, што тебе прыемна, там, это самае. То бок, ну, вот такое разуменне, як бы, ну, можна сказаць, не ведаю, наколькі оно ніцшанскае, ну, в любым разе, оно, так сказаць, супярэчыць і буддызму, і хрысціянству, і, в прынцыпе, як бы
таму, што мы ўяўляем сваёй пад мараллю, так? То просто вот эгоізм ён неаспрэчны, ці пашукай свае прыемнасці. Вот. А тое, што ён папярэдне казаў, што прыемнасць яна звязаная вось ну як бы з уласнымі пакутамі таксама, да, і што трэба наадварот імкнуцца не перабачваць за ты прыемнасцю, а шукаць нейкого сярэдняго шляху, тут ён як бы раптоўна забывае, да? Вот. Ну, можа быць, для мудраца гэта ён пакідае, а для астатніх кажа, ай, шукайце сапраўды. Ну, але яно па факце так і ёсць. Як бы Будда так і казаў, што так свет жыве, то бок у чым арыгінальнасці то? Эгоізма, так сказаць, незразумела. Вот. Ну, на той час, магчыма, это гучала неяк даволі так скандальна, да? Што ён яшчэ казаў? Сама па сабе актыўнасць добрая, любая. Да? Чым больш актыўнасці ці дзейнасці, тым лепей, кажа Кліма. Ну, это зноў жа адваротнае ад таго, што думалі людзі на ўсходзе, там у Кітаі, да? Вот прынцып Увэй, там, то бок, не чапай таго, што не трэба, вот, пакінь у спакоі. Ну, Кліма малады, так сказаць, 26гадовы, думае зусім наадварот, не гледзячы на свае, так сказаць, падабенства, як я ўжо казаў, асобныя з буддыйскай думкай у прыватнасці, так? Значит, ну і ўрэшце апошні раздзел 24 у чым, так сказаць, сэнс этого свету, этого прекрасного такого замкнёнага ў сабе соліпсістычнага свету, дзе нічога рэальнага не існуе, дзе там, так сказаць, все ёсць фікцыяй, все ёсць ілюзіяй, так сказаць, у чым это што ў гэтым свеце, значыць, рабіць, да? І што ён пастулюе? Ён пастулюе штосьці накшталт свабоды, вот, але такое, ведаючы, не нейкай рацыянальнай свабоды, а такой, в прынцыпе, свабоды дзеля свабоды, просто такой анархісткай, якая вельмі спадабалася б сюррэалістам, напрыклад, да? Ён літаральна кажа, рабі што заўгодна, просто, ну, няма розніцы, што б ты не зрабіў, усё добра. Усё адно, як ты дзейнічаеш, як для свету, так і для цябе. Абсолютно все одно, немає ніяких адступів. Ну, це просто якби антибуддизм, тому що буддизм говорить про карму, да? Про ніякі наступні, карма це є дзеяння, от, про ніякі наступства, і що якби і яны мають менавіта наступства як для свету, так і для тебе. А Кліма каже, да ну нафіг, нема этого нічого. Значить, у гэтым і рэальным свеце, як він каже, няма нічога і рэальнага. То бок, дзейнічаць не абавязкова. Нават думкі самі па сабе яны ёсць рэальнымі, паколькі яны ўтвараюць як бы сутнасць, як бы аснову гэтага свету, то як бы дастаткова ўжо того, што ты думаеш, як бы, да? Ось, то гэтым ты ўжо як бы дзейнічаеш. Інтарэсна. Вот. У нас буддыйство это не так. У нас есть дзея, думкі і мова. Як бы это тры такія в области, ну, то бок паводзіны, думкі і мова. І дзеянне, як бы, магчыма, целам, магчыма, мыслю, і магчыма, так сказаць, мовай. А для Клімы гэта ўсё адно. Да? Вось, што там піша? Ну, зусім вот па Борхесаўску, значит, што усе жаданні аднойчы спраўдзяцца, вось, твае, значит, усяго дасягнеш, і ўсё дасягне цябе, што б ты не рабіў. Твая праца марная, твая лянота не мае значэння, ты і так усяго дасягнеш. Ось. Маніфест пракрастынацыі. То бок, з аднаго боку дзейнічае як мага болей, да? А з другого боку, в прынцыпе, не хочаш дзейнічаць, ну і не дзейнічай. Это сам все адно, да цябе ўсё прыйдзе аднойчы. Вот. Но это ўжо так больш, так, можа быць, па-буддыйску гучыць, і мы да этого яшчэ будзем вяртацца, як бы, як да адной з такіх памылак, як бы, клімавых, да? Таму што ён, як бы, з гэтай воляй сваёй ніцыянскай занадта шмат сабе загадваў і імкнуўся дасягнуць. Да? Вот калі б ён дзейнічаў вось так, як ён тут піша, што лянота твая не мае значэння, і калі б ён гэта сабе дазволіў, напрыклад, у філазофскім сэнсе, як бы, не мучаць там сябе і не рабіць, то, можа быць, ён бы і дасягнуў чагосьці яшчэ іншага. Вот. Так, в прынцыпе, это такі маніфест пракрастынацыі, што называецца. Не перажывай, усё прыйдзе, усё будзе добра. Вот, значит, ты перажывеш, маўляў, усе метамарфозы, а што ты з гэтага паймееш? Абсалютна нічога. Вот, ну, месцамі ён, як ты зламаны, значит, гадзіннік супадае сапраўды з высновамі вось усходняй філазофіі, там, даоскай у прыватнасці, там, дзэнавай, да? Што, ну, вот там, Кодо Савакі, напрыклад, ён там, у сваіх кнігах майстар дзэну, ён кажа, што абсолютно бессэнсоўна, як бы, там і медытаваць, там, і просто, значит, практыкаваць буддызм, таму што гэтым абсолютно нічого не дасягнеш. І не трэба з гэтай нагоды пераймацца. Вот.
В этом нічого страшного якби нема. От. То самое приблизно кажа і кліма. От. Ты не станеш ні менше, ні больше, не набудзеш, і не пазбудзеш. От. Ну, калі мы чыталі DAO Децын, то мы адразу ўзгадваем, што гэта ёсць дэфініцыя DAO, то бок абсалютнага чагосьці, да, што яно заўсёды сабе роўнае. Ну, але так, але паколькі кліма суб'ектыўны ідэаліст, то ён і ёсць увасабленнем гэтага DAO, так, гэтага свету, і ён заўсёды сам сабе роўны, і абсалютна ўсё адно, што адбываецца ў рамках гэтага DAO, так сказаць, яно заўсёды, так сказаць, аднолькава, як было дагэтуль, да? Знаходзіцца ў раўнавазе. Маўляў, не перажывай, да, што калі радуешся, ты павялічваеш пакуту толькі, за кожнае паляпшэнне ты да апошняга шэлегу заплаціш, так сказаць, па пагаршэнням. Вось, так што, маўляў, ні на што не спадзявайся, нічога не бойся. Вот. А які будзе вынік пры канцы вось гэта ўсяго калазвароту? Ніякі. То бок, існаванне дзеля існавання, вот, дзень дзеля дзеня, ці бездзень дзеля бездзень, абсалютна неясна. Вот. Цікава, насамрэч, то бок, як бы, ну, да, ніякага сэнсу ў гэтым няма, але сам па сабе гэты працэс, это такая, як бы, гульня, да? Як бы, на нібы, да, ці як называецца, панарошку, то бок, нешта такое. Такая творчасць дзеля творчасці, можна сказаць, да? Як бы дзейнасць дзеля дзейнасці. Ну, можна пры жаданні, калі захацець у гэтым знайсці нейкія там паралелі з нашым Абдзіраловічым Канчэўскім, так, і сказаць, што вот сама па сабе вось гэта ліўчаяся форма, яна як бы мае сэнс, так. Ну, думаю, што так, яны паразумеліся, калі б яны з клімам сустрэліся і, так сказаць, і знайшлі нейкую агульную мову вось у гэтым такім вось творчым анархізме, да, свайго кшталту. Вот. Ну, а потым, так сказаць, кажа кліма, што потым свет пачне варочацца ізноў, вот, і так будзе вечна. Ну, з гэтым пагаджаецца як Ніцше, так будызм, в прынцыпе, да. Вось, і цытуе там адзін са сноў, значыць, з нататкаў Ліхтенберга, так. Такого нямецкого аўтара 18 стагоддзя, у той час папулярнага адносна, што, маўляў, што той прысніў, што ён у нейкай карчме, там нейкая гульня ідзе, там хтосьці, штосьці. Вот. А ён пытаецца у тых людзей, ці можна ў гэтую гульню нешта выйграць? Ён кажа, не, абсалютна. Мы нічога не выйграем, нічога не прайграем, мы проста гуляем, каб гуляць. Вот. І што Ліхтенберг піша, што гэта, як бы, здалося мне там у сне, што это вельмі важна, як бы. І сам сон это здаўся мне вельмі важным. Вось кліма фактычна гэтым заканчвае свой, як бы, метафізічны, да, раздзел. Вось, і што, маўляў, нічога не мае сэнсу. Ну, это ён, як бы, гэтым, можна сказаць, і пачынаў, да. Вось, дзіўна, што ён, так сказаць, не цытуе ў гэтай сувязі Шекспіра, больш вядомага, так. Ну, магчыма, таму што на той момант проста горш яго ведаў там за нейкіх сваіх улюбёных нямецкіх аўтараў, але мы ведаем, што Шекспір у Макбеце, значыць, выказвае падобную думку, да, што life's but a walking shadow, poor player. Ну, карацей, параўноўвае проста жыццё з нейкім акторам такім бездарным, што проста на нейкі час там выйдзе на сцэну на хвілінку, а потым пра яго ўжо ніхто не чуе, да. It is a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. Значыць, такая гісторыя, якую аказвае там нейкі ідыёт, там поўная нейкай там шуміхі, так сказаць, всіх гэтых эмоцый, але па факце яна нічога не азначае. Вось. І ёсць, дарэчы, беларускі пераклад Макбета. Я штосьці яго не падумаў нават знайсці. Ёсць. Вот. Адным словам, што хацеў сказаць, што вось это як бы у свае 26 гадоў гэтак нам кліма у сваім творы «Свет як свядомасці нішто» абмалёўвае сваю, як бы, філазофію, папярэднія вынікі свайго вось гэтага змагання, так сказаць, як ён кажа, там, з Богам, да, ці вот этого, як сказаць, вот этого мыслення свайго такога кампульсіўнага, да, то бок хваравітага, як ён кажа, да, вось гэтай маёй хваробы. Значыць, мог я, вядома, нешта з гэтых тэмаў прапусціць, з нейкіх акцэнтаў, але ў прынцыпе мы як бы бачым, да, што быў у нас за дзядзька. Значыць,
Я, напэўна, скончыў бы проста тым, што было далей. Вось як адрэагавалі на гэту кнігу, якую ён выдаў, зноў жа паўтаруся, сваім коштам, да? Вось ён піша: адразу пасля выхаду кнігі ў 1904 годзе я пераехаў са Сміхава ў Забегліце ля Збраслава і цягам некалькіх месяцаў не чытаў газет і ні з кім не размаўляў. Таму да сёння не ведаю, ці гаўкнуў пра яе, пра кнігу, хоць адзін сабака. Толькі праз паўгода на яе звярнуў увагу Эмануэл Халупны, такі сацыёлаг, што пазней мела для мяне выдатныя і спрыяльныя наступствы. Пазней у Збраславе, прынамсі па вечарах у Шынках, я ўпершыню зрабіўся крыху кампанейскім. Якія неверагодныя рэчы здольны вырабляць з чалавекам ягоны анёл-абаронца. Вось, ну тут гісторыя крышку іншая, таму што Кліма ўсё-такі, ну не быў ён такі ўжо самотнік ізаляваны. Ён вельмі любіў чэшскага паэта-сімваліста Отакара Бжезіну і чыё сапраўднае, дарэчы, паэта-псеўданім, сапраўднае прозвішча яго было Ебавы. Вось, але ён яго змяніў. От, як піша Крыхоўскі, ну навошта Бжезіна змяніў прозвішча Ебавы? Это ж, типа, найлепшае прозвішча для паэта. Вот. Дык вось з гэтым Ебавым Бжезінам Кліма падтрымліваў ліставанне, вось, і магчыма таксама яны там праз бацьку нейкім чынам былі знаёмыя, вось гэтыя чэшскія нацыянальныя адраджэнцы, так, ну то бок як бы Бжезіна пра Кліму ведаў і пра ягоную кніжку, і ён рэкамендаваў вось Халупнаму сацыёлагу, так, сябру свайму гэту кніжку прачытаць. Вось Халупны прачытаў, вось праз гэтыя паўгода звярнуў увагу, напісаў рэцэнзію, по-моему, нават 2, так? Вось як піша пра гэта Зумар, да? Сам Халупны, які вельмі пільна сачыў за культурным жыццём, натрапіў на Клімаў дэбют досыць выпадкова на рэкамендацыю Бжезіны, якому Кліма даслаў сваю кнігу. Вось, ну, як я казаў, да? То бок Кліма напісаў ліст Бжезіну, а паколькі ён захапляўся ягонай творчасцю дагэтуль, вот ён сказаў, што вось вам моя кніжка, да. Адрес ягоны праз нейкіх там знаёмых агульных, я думаю, ён знайшоў. Вось. Далей, значит, артыкулы Халупнага ў аглядзе і чэшскай думцы выйшлі ў 1906 годзе, то бок фактычна праз 2 гады, да, пасля выдання кнігі, былі адзінымі водгукамі на свет як свядомасць і нішто. Вось. Ну, слабавата, можна сказаць, да? То бок, як бы чалавек там хадзіў, думаў, стараўся, пісаў і напісаў такую, ну, проста грунтоўную рэч, сапраўды. Вот. А яна проста была незаўважаная, таму што для тагачаснай, ну, грамадскасці чэшскай і грамадства, ў прынцыпе, там існавалі іншыя праблемы, так? Гэта, ну, палітычныя перадусім, да? Вось, гэта памкненне да незалежнасці і так далей, то бок было асабліва не да філасофіі, асабліва не да, як бы, не да суб'ектыўнага ідэалізму, не да нечанства ўжо магчыма, да, таму што там, ну, вот, левыя думкі, анархісцкія ідэі тады былі на ўздыме і так далей. Дарэчы, анархісты звярнулі ўвагу на Кліму і спадабаўся ім ягоная кніга, ягоны тэкст. Вось, значит, Халупны ў гэтых сваіх рэцэнзіях ён напісаў, што Кліма ўрэшце ў нашай філасофіі з'явіўся прадстаўнік суб'ектыўнага ідэалізма, ось, што, ну, там, можна з ім пагаджацца, не пагаджацца, але трэба вітаць, што і такое ўжо ў нас ёсць, з'явілася, ось, чаму нехай будзе, ну, то бок, як бы, в прынцыпе, станоўча і прыхільна да яго паставіўся, і вось, як піша сам Кліма, потым, значыць, дзякуючы гэтаму крышачку ён стаў вядомы праз асабістыя сувязі ў нейкіх там інтэлектуальных колах, там, шырока вядомы у абмежаваных колах, то, што называецца. Вось, ну, што было далей у 1906 годзе, так сказаць, як працягвалася, і што яшчэ наш Кліма напісаў, і што мы пераклалі там на беларускую, я пераклаў, і што спадзяёмся выдаць. Пра гэта, я думаю, будзе найлепш пагаварыць наступным разам, таму што я адчуваю, што я вось так вот з галадухі пасля вот этой доўгай паўзы абсалютна не разлічыў, так сказаць, свае здольнасці і зноў жа вельмі падрабязна заловачкам чытаў гэты тэкст, каб не прапусціць ніводнай дэталі, ніводнай, так сказаць, паралелі з буддыйскай філасофіяй, вось, і
Наколькі гэта будзе цікава слухаць людзям паспалітым, я не ведаю. Вось, ну, але нічога іншага прапанаваць я вам не магу, таму што іначай гэта было б не цікавае мне. Таму вось так вот сябры, Ладзіслаў Кліма, вось такі вот шалёны хлопец. Пакінем яго пакуль што ў 1906 годзе, а да астатняга, так сказаць, да ягонага даробку мы вернемся потым, спадзяюся, што неўзабаве. Дакладна не заўтра, вось, таму што іншыя ў мяне пляны, я ўсё-такі таксама заслугоўваю крышачку, каб адпачыць. Вось, напэўна, ўжо праз тыдзень, хутчэй за ўсё, мы зробім другі стрым, другую частку. Так, ну, цяпер застаецца тут толькі пазначыць, дзе мы сёння скончылі. Ну, не надта мы там скончылі. Я думаю, што мы пройдзем больш за палову, а мы нават палову яшчэ сёння не прайшлі. Вось это ўсё таму, што хтосьці шмат был больше. Значыць, мне цяпер фактычна моя задача даволі простая. Это, напэўна, выключыць стрим. Так, вось я пачытаў. Княжнамі, thank you, I listened to you with interest. А чаму мяне па-ангельску? Па-ангельску? Дзякуй вам. Дзякуй, для мяне было таксама цікава. Вось папярэдне яшчэ напісала Алеся Федорович. Thank you for such a deep and rich lecture. Ласка, на здоровье. We will wait for the continuation. It's interesting what's next. When at such a young age, the hero of the story has already written such a thorough book. Indeed. Пагаджаюся, сапраўды. Ну, магу адразу сказаць, што такія бурлівыя пачаткі нічога добрага не абяцаюць. Тым цікавей, я думаю, будзе нам далей пра гэта слухаць. 3 гадзіны, мы ў эфіры 3 гадзіны, my friends. Это просто скандал. Ну, Ладзіслаў Кліма гэтага дакладна заслугоўвае. Такім чынам спыняю я стрим. Добрых вам выходных. Завтра у нас Сагадава, это поўня, это самое великое буддыйское свято. Значит, нараджэнне і прабуджэнне Будды адначасова. Вось, то бок, я жадаю вам яго як-небудзь адзначыць, пажадана буддыйскай нейкай практыкай і сустрэчамі з іншымі людзьмі, блізкімі вам, і наогул гэта вельмі вясёлае і класнае традыцыйнае свята. Я сам яшчэ не ведаю, як я буду адзначаць, але я думаю, што это даволі сімвалічна, што мы з вамі сустрэліся напярэдадні і пагаварылі пра ўсе гэтыя нашыя з вамі улюбёныя буддыйскія тэмы. Усё. Зычу вам добрай Сагадавы і добрага года гэтага, і вельмі рады быў вярнуцца у гэтую галіну дзейнасці, такую як стрымы. Вось, і да наступнай сустрэчы. Усяго вам добрага, прыемных вам выходных, дарагія мае сябры і сяброўкі. Пакуль.